Добрый день, паважаныя заўзятары, рады вітаць вас на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, дзе сёння мы станем з вами, спадзяюся, сведкамі сапраўднага футбольнага відовішча. Крумкачы дома нарцары, нарцапстайкі, так гэты стадыён сёння называецца, прымаюць футбольны клуб Салігорск у рамках 1/8 фінала другой лігі. Гэты матч для вас буду каментаваць я, Алексей Борисевич, і мой сённяшні напарнік Дима Подгорный. Дима, вітаю. Редкі для этого сезона наш з тобой дуэт, таму моцна рады сёння цябе чуць. Лёша, таксама вітаю цябе, вітаю вас, паважаныя заўзятары, сябры, сапраўдныя Крумкачы. Наша незвычайна фантастычная каманда сёння сапраўды увязалася ў сапраўдную футбольную бойку, бо сёння сустракаемся з камандай, якая на погляд шматлікіх заўзятараў прэтэндуе на вельмі высокія месцы ў гэтым сезоне. І так, Лёша, адзначу тое, што мы з табой не працавалі разам, здаецца, ўжо некалькі месяцаў. І я лічу, што, канешне, гэта трэба выпраўляць тэрмінова. Будем набіраць з табой форму цягам гэтага эфіру. Сябры, нагадаю, зноў жа глядзім гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы, дзе вас пад трансляцыяй чакае спасылка на Donation Alerts, дзе мы ладзім збор на паляпшэнне нашага абсталявання. Прынамсі, хочам набыць новую камеру, каб рабіць якасць трансляцыі яшчэ лепш. Ужо, я думаю, у наступным сезоне. Таму, калі ласка, падтрымлівайце не словам, а справай. Вашы данаты моцна вітаюцца. Ну што, Дзім, давай разбірацца стартавымі складамі. Ёсць у нас на гэта час. Давай пачнем, напэўна, з каманды гасцей. Я агучу, якім складзе сёння выйдзе футбольны клуб Салігорск, які сёння выступае ў белым комплекце формы. Браму абараняе нумар 35 Ігнат Дастанка, 3-й капітан каманды Дзеніс Дубоўскі, 5-й Артём Герасім, 7-й Мікіта Шаула, 8-й Дмітрый Стыцко, 9-й Віталій Ганіч, 12-й Ягор Барадзін, 13-й Артём Курбачоў, 17-й Марк Кабенко, 20-й Кирилл Цеван, 88-й Александр Пузевич і галоўны трэнер гэтай каманды Алексей Васілеўскі. Прозвішча нам з вами самае што ні на ёсць знаёмае. Ну што, дзякуй, Лёша, сапраўды сёння у белым партызан, але Салігорск, канешне, экс-партызан. Экс-шахтёр. Так, экс-шахтёр. Ну, тут невядома, але тут ёсць пэўныя спрэчкі. Так, але вядома так складна, што у Салігорску зараз толькі адна прафесійная футбольная каманда. Ну і, канешне, Крумкачы сёння ў чорным камплекце было зараз небяспечна ля нашай абрамы. Віталій Зігмантович няўдала вынес мяч, таму... Але ўдала ўсё ж такі. Не, вось падалося мне, што будзе вуглавы, але не. Выбіваем мы адварот ад брамы. Ну і таму вось брамніка я ўжо вам назваў. Гэта Віталій Зігмантович, нумар 1, 2 Даніла Гоцман, 3 Сергей Васильевич Казека, 7 Ілля Зайцев, 8 Арсень Старыкаў, 10 Владислав Морозик, капітан каманды сёння Евген Гардзейчык па нумарам 13, Алексей Баранов, 18, 23 Ростислав Серы, 77 Глеб Крыўцоў і 83 Глеб Скрыпнік. Ну і, канешне, галоўны трэнер каманды, а таксама сённяшні рэзервовы галкіпер гэта Владимир Фаміч Бушман. Мы бригаду арбітраў давай зноў жа, пакуль памятаю, вам агучым, пакуль Віталій Ганіч на аператыўны прастор вырываецца, але быццам бы Зігмантович мусіць быць першым на мяче, але вось неўдала выносіць, і ёсць шанец у суперніка падлавіць гэты выхад далёкі Віталя, але не карыстаюцца гэтым футбалісты Салігорска. Працяг атакі. Перадача, і ў бліжэйшым вуглу стаіць Віталій Зігмантович. Дима, мы сёння будзем у канцы перапынка выводзіць статыстыку, да, і вось гэты удар цікава, можна ці залічыць ударам створ, бо ён, створ, напэўна, наўрад ці ішоў, як мне здаецца. Ну, ведаеш, гэта ўвогуле быў, хутчэй за ўсё, прастрэл, але які быў вось пушчаны ўздоўж сцежкі, таму Віталій Зігмантович там апынуўся, ну, скажам так, невыпадкова. Да, такім чынам, сённяшні матч абслугоўвае наступная бригада. Цікава. Вось, видиш, не даюць нам назваць брыгаду, мы пра яе не забыліся, але футбольныя падзеі да, галоўны арбітр адрываюць. Сёння Павел Рудзенков з Гомелю, ягоны памочнік Іван Спургяш з Мінска і Андрей Садлоўскі таксама з Гомелю. Рэзервовы сёння такая раскоша у нас сёння маецца Віктор Залескі з Мінска і інспектор Андрей Добецкі таксама прадстаўляе горад Мінск. Між тым, зноў жа, Дзіма, пакуль быццам бы матч толькі разганяецца, распачынаецца, давай зноў жа рыхтаваліся мы з табой да матча, давай згадаем той факт, што Павел Рудзенков 4-й матч Крумкачоў абслугоўвае ў гісторыі. Ну, наколькі я тогда пакапаў у гэтых аналах гісторыі, да, накапаў 3 матчы дагэтуль у выкананні Павла Рудзенкова. Дык вось, все 3 матчы дагэтуль з удзелам Крумкачоў былі пераможныя, да. Это, нагадаю, сябры, ў 18-м годзе у рамках другой лігі перамаглі мы маладзечна з лікам 3-1.
Тады, што цікава, Алексей Хадневіч быў у запасе нашай каманды. А таксама ў мінулым годзе двойчы Павел Рудзенков абслугоўваў матчы Крумкачоў, і ўсё гэта былі матчы пераможныя. Напрыклад, на фінальным этапе супраць Горак тут жа нарцап Стайкі на гэтым стадыёне. Зусім нядаўна. 6-0 перамаглі мы Горкі, забівалі тады з тых футбалістаў, што і сёння ёсць у складзе і Старыкаў, і Гардзейчык, і Коскі, які сёння на лаве. А пасля, трошка пазней, была перамога над Коласам 2-0. Нават 3-0 тут жа на Арцары. Але гэта было ўжо ў межах суцяшальнага турніру. Да, за 5-8 месца, і тады забіваў Зайцаў з тых футбалістаў, якія засталіся дагэтуль у складзе Крумкачом. Такім чынам, быццам бы фартовы для нас рэфері. Ёсць у нас спадзеў на тое, што пераможная серыя Крумкачоў павінна сёння працягнуцца. Ну, вось ведаеш, вельмі хочацца гэта верыць. Вельмі хочацца гэта верыць. І я адзначу тое толькі, што з дзеючых каментатараў Крумкачоў, здаецца, толькі ты і Антон Вакульчык маглі настолькі глыбока пакапацца ў гісторыі Крумкачоў, нават тых Крумкачоў, якія былі толькі пасля вось таго эпізода з чамаданам ці чымсьці там, ці з пакетам. Карацей, з новай гісторыі Крумкачоў. Дзім, я проста гуглом навучыўся карыстацца, апынулася, уводзіш прозвішча суддзі, уводзіш назву Крумкачоў, і можна шмат што цікавага знайсці. Ну, ведаеш, так, гэта цікава. Я на самой справе таксама лічу, што карыстацца гуглом гэта таксама свайго роду мастацтва, але зараз разганяецца атака Салігорска зноў па флангу. Салігорск быццам бы пакуль што крышку упэўненей глядзіцца па першых хвілінах. Сапраўды шмат атакуюць, не губляюцца футбалісты Салігорска на перахопе, таму адтуль шмат чаго прыходзіць. Ну і сябры, ввогуле будзе цікава, як зараз каманда Владзіміра Бушмы падыдзе вось да гэтага моманту, калі трэба адчуць сябе на поле. Пакуль мне адчуванне такое, што футбалісты сябе хутчэй шукаюць, а вось і моцны стрэл на сваёй справе глядзелася даволі небяспечна і эфектна. Вельмі шчыльна, да. Слухай, ну я думаю, сёння з такой добрай практыкай будуць далёкія стрэлы, улічваючы надвор'е, да, улічваючы тое, што у складзе дакладна нашай каманды ёсць спецыялісты па такіх далёкіх стрэлах, то я думаю, Сеню Старыкава мы не аднойчы сёння ў справе мусім пабачыць. Чаму б і не? Але калі мяч будзе заходзіць да Сені Старыкава, гэта таксама важная умова. Вось пакуль што бачыш, трэба адзначыць тое, што Салігорск вельмі актыўна дзейнічае у высокім прэсінгу, і вось адсюль узнікаюць такія моманты. Вось тут не разабраўся ўжо, здаецца... Крыўцоў гэта быў, спрабаваў корпусам. Крыўцоў, так. Корпусам гэты мяч все ж таки намагаўся даць яму выйсці за лінію, але саступіў гэтай мікрадуэлі і будзе у нас вось вуглавы. Так. Першы гэты матч, здаецца, у Салігорска на 6-й хвіліне. І пакуль такі няпростыя на самой справе хвіліны. Не казаць, каб гульня была вязкая, яна хутчэй ўсё ж такі камбінацыйная, але з вялікай колькасцю памылак. Таму вось што бачна тое, што Салігорск пакуль гэтымі памылкамі карыстаецца крышачку актыўней і эфектыўней за Крумкачоў. Але верым, што гэта ўсё ж такі часовая з'ява. Яшчэ адзін вуглавы. І давай значым, што Старыкаў зараз адпрацаваў у абароне. Это такая з'ява. Ну, я сёння часта крытыкую за то, што не адпрацоўваў у абароне. Гэтым разам все было класна. І ёсць яшчэ адзін стрэл па нашай браме. Зноў недакладна, але тым не менш, трэба завязваць з гэтымі вось падыходамі да Салігорска. Сапраўды, за першыя 6 хвілін адразу столькі пакуль што не тое, што момантаў, але відавочна такіх упэўненых падыходаў да брамаў Крумкачоў. Гэта, канешне, даволі трывожны такі званок для абароны. І вось зараз перахоп, 83-й нумар біўся, Глеб Скрыпнік. Ён сёння дапамагае Владиславу Марозіку недзе ў атаке паўабароны. Ну і, канешне, сёння Расціслаў Серы будзе намагацца паразіць брамы, якія абараняе Ігнат Дастанка. На самой справе Ігнат Дастанка, наколькі я памятаю, ён даволі даўно гуляе ў Салігорску, адзін з ветэранаў. Магу, канешне, не памыляцца, але здаецца, што не. Здаецца, што менавіта Ігнат Дастанка ўжо такі даволі даўні чалавек для футбольнага клуба Салігорск. І менавіта ён, здаецца,
Ну, я тебе, да, нагадаю, Діма, просто, що, ну, Достанка, да, був заявці з Партизана на той фінал 2023 года, то бок, да, сапраўды, як мінімум, з тих часов у Солігорську присутнічає, тільки ось уже, бачиш, став основним брамником і борониться апошній рубеж солігорської команди. Час ідзе, нешта мяняецца. Агулам, ведаеш, ну, зноў жа, пакуль так уцягваемся ў гэты матч, варта сказаць, што, ну, сапраўды, з таго стартавага складу Крумкачы Партызан у 2023 годзе ажно 7 чалавек са стартавага складу Партызана, яны вось сёння ў Солігорску засталіся. То бок найлепшыя кадры, такія вершкі Партызана, яны сёння вось у складзе гэтай каманды. Яны сталі асновай для вось гэтага ФК Солігорску, якого, як мы з тобой абмяркоўвалі, незразумела, адкуль ногі растуць. Ці то гэта экс-ФК Шахцёр, ці альбо гэта экс-ФК Солігорск, да? Ой, ФК Партызан. Партызан. І хутчэй, я ведаеш, все ж таки, калі я гляджу на то, як сабе пазіцыяніруе менавіта Солігорск, все ж таки, у мяне адчуванне, што ён бярэ больш і менавіта ад Партызана, тым больш і шмат выхаванцаў, колькі я памятаю, менавіта Партызана гуляе у складзе Солігорска. Што, давай за падача назірае, такая кручана, скидка, і зараз вынос не вельмі ўдалы, з другой спробы выносім мяч мы, але нават не выносім за штрафной, ён там застаецца, Ілля Зайцаў падхапіў мяч і спроба перадачы наперад, якая была даволі добра бачна нумару 13 Артёму Курбачову, і ён згуляў на сваёй справе вельмі якасна ў гэтым эпізодзе. Перадача назад. Ну вось калі ты Курбачова згадаў, зноў жа казалі мы, што аснову Солігорска складаюць большасць футбалісты Партызана, то вось якраз такі Курбачоў, малады футбаліст, ён стаў аўтарам першага гола у гісторыі вось ФК Солігорск. То вось гэты 17-гадовы футбаліст, такі з ліцэнзіяй там прыходзіў, ён... А вось гэта цікава, вось гэта перадача ў прарыў, і трое зараз ідуць на брамы, серый разганяецца, але перадача няўдалая, забягаў ззаду. Там Ілля Зайцаў са спіны, але не бачу гэтага эпізода. Рацислаў Серы, перадача в адно крананне гуляюць зараз нашыя футбалісты, і Зайцаў цягне мяч наперад. Баранаў на Зайцава. Зайцаў спроба мяккай перадачы на Рацислава Серага. Я Зайцу так само часам зазірнуў у чат трансляцыі, пагляджу, што там адбываецца, і бачу, што перадаюць нам прывітанне з Вільні. Ну, сябры, і мы вам перадаем прывітанне па зваротным адрасе. Упэўнены, што нас не толькі з Вільні глядзяць, мяркую, і з Польшы, з Кракава дакладна, можа, і з Філіппінаў, з Аўстраліі, дзе там толькі няма крумкачых заўзятараў, за апошнія гады. Сапраўды. Вось такая, ведаеш, каманда міжнароднага значэння, ўсё ж такі, крумкачы. Так і ёсць. Заўзеюць па ўсяму свету. Здзіўлены адзін адсутнасцю заўзятараў футбольнага клуба Солігорск, да, дзе яны ці схаваліся, можа быць, ці можа ў аўтобусе сядзяць, але не бачу я падтрымкі Солігорска, да. Ведаеш, мяне гэта даволі моцна здзівіла, таму што ў чатах профільных, так скажам, тэлеграм-суполак і ўвогуле соцсетках было бачна тое, што ёсць у Солігорска заўзятары, і тое, што шмат людзей сапраўды заўзеюць сёння за Солігорск, ну, здаецца, увесь Солігорск, але так, падаецца, што менавіта з шахцёрскай сталіцы Беларусі ніхто сёння не прыехаў да сталіцы, так скажам, вялікай. Ну добра, што футбалісты даехалі, да, прынамсі. І зноў жа, Дзіма, у чаце пытаюць, падкажыце, на якім стадыёне гульня адбываецца. Ну, сябры, гэты стадыён, які раней зваўся РЦАР БДУ, цяпер называецца РЦА Абстайкі, па адрасе Сямашкі 13, горад Мінск, калі што. Таму завітвайце, калі раптам не паспелі, на другі тайм можна яшчэ смела далучацца, а можа і цягам перша. Ну так, таксама амаль класічны стадыён для крумкачоў. Шмат на ім было матчаў у розныя, скажам так, эпохі крумкачоў. Ну вось апошняя, колькі, ўжо, здаецца, 4-й так сезон на сябе. І вось тут памылка. Курбачоў. І на газоне апынуўся нумар 8, Дмітрий Стецко. Пакуль вусным папярэджаннямі абыходзіцца Павел Рудзянкоў, але калі так працягвацца будзе, то можа і сапраўдны лістапад зладзіць у гэтым матчы. І ведаеш, зноў жа, калі эту тэму закранулі, адзначу, што ў Іллі Зайцава ён ужо за фінальны этап, за 5 матчаў паспеў 3 жоўтыя атрымаць, і калі Зайцаў сёння жоўтую атрымае папярэджанне раптам, то наступны матч ён прапускае. Таму каму-каму, а Іллю трэба быць максімальна пільным і акуратным у сваіх футбольных дзеянняў. Ведаеш, Ілля, нягледзячы на тое, што ён і сам атрымлівае шмат картак, ён сам шмат пакутуе. Вось гэта цікава, Курбачоў, перадача не атрымалася, падстрахавалі адзін аднаго нашыя футбалісты, Гардзейчык там дапамог Іллі Зайцаў, і яшчэ адзін кутавы. Ну, ведаеш,
пакуль што здаецца, што агульны такі малюнак гульні не змяняецца. Салігорск пакуль што дамінуе над крумкачамі. Гэта пакуль такі, ведаеш, вердыкт, але не канчатковы. Ну, слухай, варто еще отзначить, что Солигорск как бы команда, ну, такая профессийная, да, бо тренируется штодня. Да, шансуе нам гэтым разам, бо трошку не упэўнены, як мне здалося на выхадзе Загматовіч гуляе, але чарговы стрэл, але не па браме, па-за межамі яе. Так вось, ну, Солигорск штодня тренируецца, то бок, ну, трошку больш тренировок, я разумею, чым у нашай каманды. Таму я мяркую фізічна, эта каманда можа быць добра, можа быць і лепш за нас, да, гатовая. Але тым не менш паназіраем цягам матча, наколькі вось это будзе адчувацца. Пакуль быццам бы перабягаюць, да? Пакуль перабягаюць, так. Пакуль быццам бы такая стартавая хуткасць вышэйшая за крумкачоў. І гэта, канешне, праблема для нашых флангавых абаронцаў, бо шмат праз флангі працуюць зараз крайнія паўабаронцы нашага суперніка. Ну, адна ж таксама, што не толькі рэжым прафесійны у Солигорска, але і задачы, можна сказаць, адрадзіць футбол у Солигорску, бо яшчэ да нядаўняга часу Шахцёр быў адной з галоўных камандаў Беларусі, але пасля скандала, які вы, напэўна, добра ведаеце, футбол у Солигорску проста быў ліквідаваны. Таму гэта проста новая форма адраджэння футбола у Солигорску, таму, ну, мы бачым, так, задачы у гэтай каманды маюцца, а яшчэ і атака ад крумкачоў была, там Старыкаў, ну, гэта, здаецца, была не спроба стрэліць, а ўсё ж такі аддаць перадачу, але на яе не адгукнуўся Расціслаў Серы. Ну да, левай сваёй непрофільнай ногой спрабаваў стрэліць Арсеній, але давай, ну, нават калі ты удар быў, лічыць гэта такой прыстрэлкай пэўнай, хай наладкуе свой прыцэл і ўсё ж такі дакладна. Калісьці цягам першага тайму, спадзяюся, можа і пазней Сеня ўсё ж такі адзначыцца ў пратаколе. І ёсць зараз такая магчымасць, Сеня гуляе. Там зараз Баранаў, і ўжо Старыкаў пайшоў у падкат, бо інакш не паспяваў бы дакладна, але працягваецца атака Солигорска. І тут ужо на перахопе выдатна гуляе Сергей Казека. Казек адцягне мяч сам. І вось зараз перадача праз паузу. Ёсць магчымасць аддаць перадачу на Скрыпніка, але не дабягае Скрыпнік. Не туды пайшла перадача. Серы выдатна яго убачыў, але вось як перадаў мяч, гэта, канешне, Хочется верить, что трошку раўняецца гульня ў апошнія хвіліны, бо ўжо такіх на сустрэчных курсах можна і так сказаць. І што? Зноў парушэнне. Зараз таўкаліся. Ну, вецер падзьмуў, да? Штурхнуліся, так. І вось вецер змацніўся, дождж змацніўся. І Глеб Краўцоў, ну, картку не атрымаў, я спадзяюся. Зараз я так пратакол глядзеў, а на полі не. Не атрымлівае ён картку, але, ведаеш, даволі цікавая пазіцыя для штрафнога. Мабыць, адсюль і даволі небяспечна можа атрымацца. Таму глядзім, падышоў, здаецца, Нікіта Шаула да мяча. Ну да, найлепшы бомбардзір Шахцёра, партызана, Солигорска у фінальным этапе, да, Мікіта. Але лепш усё ж таки Віталь Галіч. Ну, это ў чэмпіянаце, я пра фінальны этап кажу, ўжо ўсё ж такі яго лічу за такую адпраўную кропку. І гэта моцны стрэл, але недакладны. І зноў, ведаеш, пакуль што стварае Шахцёр контент для будучага агляду гэтага матчу. Ёсць вось такія моманты, калі б'юць салігарчане, але салігарчане ці салігорцы. Вось гэта таксама такая дылема. Я не паглядзеў, вось шчыра кажучы. Салігарчукі. Ладно, не пакрыўдзяцца яны на нас. Я думаю, таксама ёсць тут і заўзятары крумкачоў-то дакладна, і салігорскай каманды таксама. Хаця сёння у нас трансляцыя не толькі на нашым YouTube-канале, тым не менш мы рады, што вы менавіта з намі назіраеце за гэтым матчам, а крумкачы вось не вельмі гэтаму рады, бо памыляюцца з перадачы нашы футбалісты. І трэба ўжо выходзіць, спрабаваць выйсці з абароны нашай камандзе. Вось проста такую кароткую перадачу спрабавалі яны зрабіць гэта. Цікава. Перамудрылі, можа быць. Часам, напэўна, сёння па такім надвор'і трэба і спрашчаць гэтую гульню. Ну, тым не менш, ладно, не мы з табой, як бы трэнеры гэтай каманды, каб да, рабіць такія высновы, але прынамсі было такое адчуванне, што ў нас зноў жа па чаце. Кракаў, як заўсёды, тут. Привет са Жданоў. Класны. Геаграфія у нас все пашыраецца і пашыраецца. Вось, пішуць, имею шарф Крумкачоў, еще і з вышкі. Класна. Гэта ўвогуле, раритет. Здаецца, раритет, так.
Я б падказаў, што выставляеце на куфар грошай заробіць, але не, такое не прадаецца. Ведаеш, так, шалікі, якія за там, 20 гадоў, за 10 гадоў, яны сапраўды не павінны прадавацца. Гэта такая павінна ўжо быць сямейная рэліквія, бо калі такой шалік у вас ёсць, то, напэўна, футбол сям'е ў вас любяць. Да, сябры, вы бачыце па карцінцы, наколькі лютуе надвор'е. Да, дождь все узмацняецца. Мне ўжо здаецца, такімі тэмпамі можна будзе ўключаць дадатковае асвятленне, бо неяк вельмі цёмна робіцца ўжо на газоне. Ну, сапраўды, тым больш, што зараз да часу, калі мы скончым гэты матч, ужо будзе значна цямней, чым зараз. Все ж таки кастрычнік на двары, больш за тое сярэдзіна кастрычніка. Як хутка ляціць час, бо, здаецца, толькі мы з табой пачыналі каментаваць першыя матчы рэгуляркі ў гэтым сезоне. Але, канешне, цікавей все ж таки каментаваць плэй-офф, і тым больш з такімі цікавымі супернікамі. Ёсць інтрыга, канешне, ёсць і пэўныя такія хваляванні наконт таго, якім будзе рэзультат, бо сапраўды сапернік вельмі сур'ёзны. А вось зараз крумкачы спрабавалі выйсці ў атаку праз длінную перадачу. Зигмантович першы на мячу, спакойна Віталь трымае мяч. І закідвае, як Владимир Фоміч, амаль што. На далейшы фланг. Мне адразу, я як заўзятар Ліверпуля, мне здаецца, што ў лепшых традыцыях Паперейны, памятаеш ты гэта абрамніка, які вельмі далёкія ўкіды рукамі рабіў, ледзь не да паловы поля мог укінуць гэты мяч. Да, зараз было вельмі класна. Хаця, ну, зноў жа, вось памыляемся мы. Гэта зноў памылка. Курбачоў. І б'е Курбачоў, і гэта было, ведаеш, directly straight to Віталь Зигмантович, таму што адражае гэты мяч, канешне, Віталь, але небяспечна. Небяспечна крышачку ў сторону, крышачку ў бок, і было б зусім іншае. У нас зараз ввогуле іншы настрой, іншае адчуванне. Ось, агулам, ведаеш, Дзімер, гэта матч, я хочу сабе так вось цешыць трошку тым, да. Мне здаецца, можна правесці аналогіі з матчам супраць Бумпраму ў 2023 годзе. Ёсць адчуванне, што тады мы падыходзілі да супрацьстаяння не ў якасці, можа быць, фаварыта з Бумпрамам, да, бо ўсё ж такі вельмі упэўнена выглядала каманда, моцная па імёнах была, тым не менш апынулася не гатовай да такога жорсткага супраціву з боку нашай каманды, можа быць, пазней пра гэта. І прэсінг высокі, адбірае зараз скрыпнік гэты мяч. Але ці не было там парушэння, здаецца, не было, працягваецца гульня, Зайцу закідвае адразу, там Марозік. І перадача ў крананні на Баранова. Баранов ляціць кудысьці ў бок вуглавого флажка, сцяжка, і яшчэ адна спроба вынесці мяч ад Салігорска, але на падхопе ўжо Євген Гардзейчык, перадача. Ну што, крумкачы разгуляліся? Крышашку. Але што гэта было цікава. І першае папярэджанне. Старыкаў атрымлівае. Александр Пузевич зараз крышачку так пастраждаў, так, ад дзеянняў. Да, давай скончу свае роздумы на тую тэму. Але ўсё ж такі былі ў цябе пэўныя мыслі. Да, у Салігорска трошку зараз перавага ў тым, што ўсё ж такі быў фінальны этап. Быў час ужо адчуць больш высокі ўзровень канкурэнцыі на фінальным этапе. Вось, таму гэта, ну, не на нашу карысць складнік, але тым не менш вось такія чамусьці аналогіі ў мяне з супрацьстаяннем з гомельскай камандай узнікаюць. Ну, будзем спадзявацца, што вынік апынецца такім самым станоўчым на нашу карысць. Ось, хаця цікава, конечно, букмекеры, можа, нейкія прымаюць тут ужо на 1/8 другой лейкі стаўкі. Цікава было паглядзець нейкія каэфіцыенты, ёсць такія ці не. Сябры, калі маеце, падзяліцеся, ласка, ў каментарах. Цікава будзе гэта пабачыць. Я зноў жа нагадаю, што глядзім матч на YouTube-канале Крумкачоў. Трансляцыя з пасылкай на Donation Alerts. Падтрымлівайце нас не словамі, а справаю. Злотым, еўра, не ведаю, казахскім тэнге, чым заўгодна. І зноў спроба ад Крумкачоў выйсці ў атаку. Крумкачы таксама зараз сталі смялей, надта смялей гуляць у актыўным прэсінгу на, скажем так, суперніцкай трэціне поля. Зараз вось бачыце вы тое, што, ну, зусім шмат дажджа у нас в эфіры. Надвор'е плача па тым, што адна з такіх каманд мусіць пакінуць розыгрыш на гэтым шляху. Вось крышачку мы так абмяркоўвалі з табой перад матчам, тое, што ў кагосьці там дэрбі дублёраў, так, у 1/8, а ў кагосьці сустракаюцца две каманды, якія могуць дайсці да прызавых месцаў і мусяць дайсці. Але вось гэта памылка ўжо Сергея Васильевича, нават досвед зараз гуляе супраць нас, і перадача якая, і ёсць першы гол.
Усё ж таки открывае лік зараз Солігорськ пасля памылкі Сергея Казекі. Курбачоў Вось гэта так, быў, не? Курбачоў. Ён на самой справе заслужыў гэты мяч, здаецца, бо вельмі актыўна гуляў на пачатку гэтай сустрэчы. Ну і 22-я хвіліна, так, для Крумкачоў становіцца такой надта цяжкай. Ну вось яно і прыводзіць, так, памылкі прыводзяць да вось такіх момантаў. Ужо папярэджвалі нас, трэба сказаць, нават Курбачоў прорываўся да брамаў якраз пасля такіх вось памылак, і калі ў першы раз дапамог Віталій Зігмантовіч, то ў гэты раз, на жаль, не атрымалася гэтага зрабіць. Ну што, пачынаем гуляць спачатку, так? Трэба забіваць, трэба гуляць гэты мяч. Гэта зараз задача нумар 1 для Крумкачоў. Мне асабіста трошку крыўдна, што вось памылка прыйшла ад самага, што ёсць дасведчанага футбаліста ў нашым складзе. Вось тут хацелася б, як мага менш браку было з боку менавіта Сергея Казекі, але я думаю, для яго гэты складнік вось гэты момант стане якраз такі дадатковым матыватарам, можа быць, выдаць якую прыгажосць, якую мы ад яго звыкліся бачыць цягам сезона гэта і сезонаў мінулых. Сапраўды шкада. Ну і зноў жа, калі шукаць пазітыў, можа быць, гэты момант стане такім, ведаеш, адпраўной кропкай, у плане, можа так скінуць футбалісту трошку гэтыя аковы, вось напругі. Уже не так баяцца так прапусціць, бо, ці ўсё, ці нічога. Да, бо дома дакладна трэба, гуляць максімальна на вынік, каб ехаць ужо з пэўнай упэўненасцю, да, на матч у Солігорську. Між тым цікава, дзе ён адбудзецца, на будаўніку ці на шахцёры, на штучным газоне. Вось цікава будзе і гэта нам з табой пабачыць, але пра гэтую гульню будзем разважаць трошку пазней. Пакуль у нас яшчэ хвілін 75 гэтага матчу чакаюць, 65, да, плюс нешта дададзенае. І Лязаўцев змагаецца за мяч. Можа быць, жоўтую мы дастанем у гэтай сітуацыі, да? Всё ж такі не. Марк Кабенка жоўтую не атрымае. Лязаўцев там біўся, змагаўся да канца. І Гардзейчык шукае для адрасата. Скрипнік робіцца ім. І ёсць у таго опцыю ў выглядзе Зайцева, ён ёй карыстаецца, але... Зайцев 1 в 1. Не перагуляў, на жаль. Шоу нават не 1 в 1, а 1 супраць траіх. Добра, што тут не свісціць парушэння арбітра. Канешне, цікава, бо зараз можа быць і рэакцыя ад арбітра на гэтыя моманты. Там амаль Гоцман зачапіўся, так, Па такім слізкім газоне вельмі лёгка будзе губляць раўнавагу, што адным, што другім. Я не здзіўлюся, калі ў нас сёння і вось такія няшчасныя выпадкі будуць, бо вельмі лёгка сваёй штрафной паслізнуцца, да? Але сапраўды, так. На чыю карысць пытанне, да? Надвор'е сёння, канешне, гуляе супраць абедзвюх каманд. Гэта дакладна. Таму шукаць нейкія прычыны дзеючага стану, скажем так, матчу ў надвор'е не трэба. І вось падача, але Ігнат Дастанка забірае на мяч. І да, нікуды не будзе спяшацца ён зараз. Не спяшаўся ён і дагэтуль, а зараз, пакуль каманда перамагае, быццам бы ёсць патрэба на тое, каб трошку прытрымаць гэты мяч. Супакоіць тэмп, можа быць, матч. Хаця, зноў жа, мы не ведаем устаноўку. Можа быць, Солігорськ выходзіў з тым, каб максімальна актыўна згуляць першы тайм, зрабіць нейкі задзел, хто яго ведае. Якая установка была ад экс-гульца Крумкачова, а сёння галоўнага трэнера Солігорска Алексея Васілеўска, які паспеў у сезонах 16-17, то бок у сезонах у вышцы пагуляць за Крумкачы. Нават у паўзе прыгадае ягоную статыстыку, калі вам, сябры, цікава. Вось гэта апасна, і тут ратуе нас, здаецца, Віталій Зігмантовіч. Вось гэта, здаецца, амаль што другі гол ад Солігорска. Ведаеш, такі павінны быць голам гэты момант, але дзякуючы Віталію Зігмантовічу зусім іншым шляхам ідзе пакуль што лёс гэтага матчу. А Васілеўскі такім чынам, нагадаю, 43 матчы за Крумкачы правёў, нават зачапіў сезон 2018 года, калі Крумкачы ў другой лізе гулялі, і паспеў за 43 матчы 3 галамі адзначыцца, а сам-то ён выхаванец Шахцёра, і вось зараз якраз таки займаецца тым, што ратуе, пачынае вось гэту старонку, новую старонку солігорскага футбола, і прынамсі мае, калі што, 16 матчаў за зборную ў-21, што таксама, як мне здаецца, сур'ёзна. Ну што, абаронімся мы. Ще одна падача. Перадача выносіць Крумкачы, і Гоцман ці забярэ гэты мяч? Не. Ну тут паспрабаваў ён ці адразу падбіць мяч кудысьці наперад.
Але зусім не туды пошла передача. Ну вот что робить? Не ідзе мяч. Не затрымліваецца ў ногах у Крумкачоў сёння. Не, можна было паставіць як бы такі акцэнт на гульню контратаку сёння, каб это у нас было добра адпрацаваным нейкім элементам, але мне здаецца, што быццам бы не моцны бок Крумкачова якраз такі гэта. Хаця, можа быць, я і памыляюся. І ведаеш, можна было б такія акцэнты выстаўляць, да, каб мы надзейна гулялі ў абароне, а так вось кожны націск з боку Шахцёра, з боку дакладней Салігорска, ён якраз такі амаль кожны канчаецца нейкай небяспекай ля нашай брамы, да? Гэта на сваёй справе таксама цікавае назіранне, сапраўды, вось, што тычыцца канвертацыі уладзення так мячом да вострых момантаў, так, у Салігорска з гэтым сёння проста цудоўна ўсё, у Крумкачоў значна горш, і, канешне, адкуль браць мячы, адкуль браць галы, але вось гэта цікава і можна дабіваць, не паспее ля Зайцева, а як падалося, што ўсё ж будзе яго час, каб дабегчы да гэтага мячу першым, і зараз Зайцев паскальзнуўся. Это Баранов быў, але сутнасці гэта не мяняе. Так, канешне, Баранов. Конечно, это я уже оговорился. Да, и мне цікаво, конечно, на кого такие верховые подачи робишь, бо что Серый, что Морозик не самые высокие футболисты, как мы там Глеба Крюцова бачили в нападении, то может быть. Тут уже и Зайцев, правда, помиляется в этой ситуации. Так, заброс, конечно, без адресу. І бачна тое, што больш за ўсё зараз крытыкуе і спрабуе натхніць каманду менавіта трэнер па фізічнай падрыхтоўкі Константин Куімаў. Але вось пакуль даволі спакойным застаецца Владимир Бушма, ці што? Чамусьці яго зараз не вельмі бачна на... Можа, ён свае словы на перапынак рыхтуе, ведаеш? Бо я думаю... Копіць ўсё ў сябе. Хаця зноў жа мы Владимира Бушма ведаем як такого павольнага, здаецца, не вельмі эмацыйнага чалавека. Таму не ведаю, да, ад каго там чакаць вагню ў перапынку, можа і Костя Куіма, можа і Алексей Хадневіч, не ведаю, ёсць ён сёння прысутнічае на лаве. Павінен, бо ён сёння прысутнічае ў складзе. Ёсць у заяўцы, да? Так, я яго, калі я не памыляюся, нават бачыў на броўцы перад матчам. Ну, спадзяюся, мы з табой пабачым ягонае прозвішча сёння ў пратаколе у графе забітых галоў. Бо я так разумею, што будзе такая опцыя выкарыстана, калі матч будзе працягвацца менавіта так, як ён складаецца зараз. Тым больш якраз такі, можа, ведаеш, вось такім акцэнтам на контратаку, які намяшаецца пакуль, да? Можа быць, Хадневіч і быў бы карыснай опцыяй. Мабыць, так. І ён, наколькі я разумею, вышэй за сваіх калегаў. Таму, мабыць, вось тыя падачы туды шлі. Дзіма, адбылося тое, пра што мы з табой з вельмі такой перасцярогай казалі. Зайцев атрымаў жоўтую, это значыць, што это чвёртая жоўтая ў Зайцева, і наступны матч у Салігорску ён прапускае. Вось без Зайцева мы ўжо застаемся. Непрыемны, да? Конечно, так. Водныя дадзеныя не вельмі добрыя для Крумкачоў на наступны матч, але гэты матч яшчэ не скончыўся. У гэтым матчы яшчэ можна зрабіць шмат чаго. І трэба рабіць усё, што можна. Усё, што магчыма. Да, галоўнага болю у Владимира Бушма не менш, а больше з кожнай хвіліны. Ну ладно, гэта ўжо сапраўды тое, пра што варта будзе разважаць цягам наступнага тыдня, а пакуль трэба думаць, як выправіць сітуацыю ў гэтым паядынку, бо, здаецца, сітуацыя пакуль застаецца ўсё ж не на нашу карысць. Што, розыгрыш, падачу, што мы пабачым? І зноў востры момант, зноў першы на мячу гулец Салігорска. І зараз нам, сапраўды шанцуе. У чарговы раз, да, бо Салігорск ужо мог перамагаць з больш упэўненым лікам, гэта дакладна. А вось ці маглі забіць Крумкачы сапраўды, вось гэта пытанне. Да, я такі ўжо... І гэта таксама шкада, бо пакуль што назіранні, ведаеш, яны такія сумныя для нас. Пакуль што Салігорск гуляе упэўненей амаль што па ўсіх пунктах, і, канешне, гэта вельмі цяжкая сітуацыя для Крумкачоў. Па стане на зараз. Да, у нас 30 хвілін уже мінула, Дзіма, і, да, можна не резюмаваць гэтыя першыя паўгадзіны. Вынік і так відавочны, калі раптам недавно далучыліся, то сапраўды, пакуль з перавагай Салігорска развіваецца гэты матч, яшчэ вось адна атака ад суперніка, і левы фланг падключаюць таго самага Курбачова, які аўтарам адзінага гола пакуль з'яўляецца. Ці аўтагол там запішуць? Ведаеш, вось не ведаю, ці, я ведаю дакладна, што нават калі там запішуць аўтагол, то гэта не больш, чым такая статыстычная не памылка, а хутчэй проста
Ну, Курбачов гэты гол заслужыў так, дакладна. Гэта яго гол. І ён трапляў у створ таксама. Дакладна. Што, Баранаў з Гардзенчыкам разгулялі гэты мяч і будуць спрабаваць Крумкачы зладзіць сваю атаку ўжо на апошняй трэці гэтага тайму, якая зусім недавно стартавала. Казека на сябе 3 сапернікаў сабраў, але вось не атрымалася гэтым скарыстацца. На вялікі жаль, не выйшлі ў сваю атаку Крумкачы і пакуль вельмі складана гэта даецца наогул нашай камандзе. Ведаеш, вось я ведаю, што у нас будзе статыстыка па стрэлах, будзе статыстыка па нейкіх яшчэ паказчыках, але вось мне цікава паглядзець дакладную статыстыку па уладзенню мячом. Бо ў мяне адчуванне, што вось зараз Крумкачы уладзеюць не больш за 30% часу. Вось такім другім нумарам граем, і што самае пры гэтым такое непрыемнае, тое, што гуляем другім нумарам, але не тое, што мы былі вельмі эфектыўныя контратаках, таму што такая, ну, скажем так, такі малюнак гульні, ён працуе, калі каманда сапраўды добра абараняецца і добра контратакуе. Вось калі так пакуль складваецца, то гэта, канешне, больш падыходзіць пад апределенне, ведаеш, такое, просто ціска з аднаго боку і вельмі моцнага. Баранаў амаль не губляе мяч, але захаваў яго. Перадача на Старыкава, Старыкаў на фланг. Там Гоцман мусіць быць, так і ёсць, мяч ён гэта ўсё ж такі апрацоўвае і высока, вельмі высока Салігор сустракае нашу каманду і змушае. Да, вось такіх памылак, а гэта і ўсё ж такі парушэнне, да, на Арсенію Старыкаве хутка спрабуюць разгуляць мяч нашы футбалісты, тым не менш гэта не атрымліваецца. Ну, ты кажаш, Дзіма, да, 30%, але давай будзем шчырымі, гэта вымушана. Мы так гуляем, не то, што мы аддалі ініцыятыву суперніку, няма такога ўражання, што вось мы можам уключыцца, забраць гэтую самую ініцыятыву, ні халеры. Ўсё ж такі Салігорск навязвае нам такі футбол, і гэта, ну, пра гэта трэба казаць. А зараз Сергей Казека, вось, можа быць, будзе выпраўляцца за сваю памылку ў сітуацыі з прапушчаным голам. Ну і стандартнае становішча. Заўсёды шанец, калі не ідзе з гульні. Разгулялі. Гоцман, перадача і недакладна. І падхоп таксама не за Крумкачамі. Контратака Салігорска пачынаецца. Перадача ў цэнтр. Да, максімальна бездарна, як мне здаецца, скарысталіся мы гэтым стандартам. Не атрымалася, ці, можа быць, это адмыслова, такі прострэл быў ад Гоцмана. Ўсё ж такі напрашвалася перадача верхам. Але што маем? Спрабуем скарыстацца гэтым імпульсам атакуючым і ўсё ж такі за аўта стварыць небяспеку, зноў за Крумкачамі, і Гоцман, я так разумею, будзе уводзіць мяч. І на Старыкаве правілы парушаюць, здалося мне, але арбітр сігналізуе пра тое, што падымайся, Арсен, і вяртайся ў гульню. Ну, прыгожа маляваў Сеня, давай пра гэта адзначым. Магу, можа быць, і пагадзіцца. Ну, вось пераможцам з этой дуэлі супраць дваіх нашых футбалістаў. Марк Кабенко, так, першы выйшаў у гэтым супрацьстаянні, спаборніцтве. Што, замітусіўся мяч у цэнтры, але вось, здаецца, Салігорск забярэ яго пад кантроль. Не, ўсё ж такі Казека ў гэтай сітуацыі не памыляецца, і Загмантовічу хутенька гэты мяч скідвае. Але вось выйсці з абароны, вось гэта ўжо задача. Бо зноў сустракаюць вельмі высока нашых футбалістаў. Ну, вось у моманце, калі мяч знаходзіцца ля нашай штрафной, толькі 1 ці 2 футбаліста Салігорска знаходзяцца на сваёй палове поля. Просто гэта таксама паказчык, знаходзяцца толькі таму, што яны там, ну, недзе там метр ці 2 за лініяй. А вось зараз ввогуле ніводнага салігарчаніна няма. І выпускаем у гэтай непростай сітуацыі, на вялікі жаль, мяч за бакавую. Ну, цікава, ці хопіць Салігорска ўсё такім тэмпе, з такого высокага прэсінгу, ці хопіць. І, можа быць, цягам другого тайма мы бачым, што пасядзе гэтая каманда, бо таксама, ну, вымагае высілку ў такім прэсінгу, ну, відавочна. Ява, але, ну, і каманда, як бы, да, мы з тобой даволі фізічна добра мусіць быць падрыхтаваны, тым не менш, з цягам другого тайма за гэтым якраз такі паназіраем. Там-то дакладна при такім развіцці падзей будуць замены з нашага боку. Карацей, у любым выпадку цікава будзе назіраць, як здаецца. Асабліва пры такім ліку, калі не зменіцца. Старыкаў, аднаго, двух все ж таки не праходзіць. І от зараз сам спрабавалі Крумкачы ў прэсінгу мяч адабраць, але
не атрымалася. І зараз выдатна гуляе у справе абаронца Салігорска і развіваецца далей атака. Вось ужо і Курбачоў. Той футболіст, проти якого ми тебе докладно вивчили. Сєрий. Тоді добре, ти м'яч опрацьовує, бо часом є у мене до його питання по цьому складнику футбольних скілов. Стариков з Гордейчиком, да, такий квадрат катають. Спокойно трымаюць Крумкачы мяч. Конечно, в гэтым выпадку галоўнае не памыліцца. «83-й номер Глеб Скрипник тягне мяч. Скрипник налево, там Гоцман здаецца. Гоцман, б'е Гоцман, і гэта першы удар створ здаецца у Крумкачоў. Да, Дима, это мусить першы ў гэтым матчы. Это мусить самая великая небяспека, да, ад Крумкачоў, яка ў першым тайме была, як мне здаецца. Здаецца так. І здараецца яна толькі на 38-й хвіліне матча. Ну что ж, ладно, будем сподіватися. Першая спроба уже ёсць, уже залічана. Да, цікаво, що приходите на ад Гоцмана, да? Ну а чаму не? Ведаеш, шмат небяспекі было з боку Александра Варановича па ходзе гэтага сезона. І вось на яго пазіцыі зараз Гоцман таксама пагражае браме. Ну што, Ілля Зайцаў, ён ужо ў штрафной. Гордейчык, можна вешаць. Гордейчык, ну надта моцна. Быццам бы Гоцман, скидка. Зброс такі быў зараз у Брамніцкую. Там яшчэ і апынуўся на газоне абаронца. Не ведаю, што з ім там здарылася. І працягваецца гульня. Зайцаў і б'е Зайцаў. Але Ігнат Дастанка забірае мяч. І там яшчэ все так і знаходзіцца абаронца на газоне. Што там здарылася? У моменце, здаецца, якраз збросам мяча ў Брамніцкую нейкая барацьба была у гэтай частцы поля. Ну что, може бути у нас вимушена заміна, поглядім ми з тобою, зараз стане це зрозуміло, цягне, думаю, хвилини-двох, але покуль бригади медицинської я не бачу на Не, ну ось там стоїть лекар Солігорська на броуці, але так і не дочекався, ведаєш, все ж таки вызову, выклику у штрафную пляцовку Солігорська. Денис Дубовський був капітан Солігорська. І, ну, здається, зможе протягнути його. Ну, быццам би вертається, так. Ну, принаймні, може, до перепинки догуляє, там поглядіть тренерський штаб, оцінить його стан, і, може бути, на другий тайм все ж таки буде заміна. Ну, принаймні, зичим здоров'я в будь-якому випадку, да, футболісту. І Сєрий включається у пресінг. Зайцев перемагає, на другім поверсі наш вельми невисокий футболіст. Тут Крюцов все ж таки змагається до опошніх, але на великий жаль не забирає м'яч у этой ситуації. І атака протягується, подача. Кабенко один гуляє зараз, і знову помилка, знову попытка пробити, і ось 2-0. На добиванні Никита Шаула забиває. І ось бачимо, що є все ж таки підтримка Солігорська на стадіоні, і стала відчувати зараз. Ну що, 2-0, знову після помилок. На 41-й хвилині пропускаємо ми вже другий мяч. Никита Шаула значився. Сьогодні у Солігорська забивають скрозь молоді футболісти. 7-й і 6-й год народження. Ну ось так. Ну і знову ж, давай будемо ширимо ситуацію з голами. Винувати виключно самі, да? Так, конечно, я ось перше, що хочу означити, ось ні в коїм разі не треба шукати винуватих у надвор'ї, не треба шукати винуватих у навіть нейкім класі. Все ж таки бачно, що Крумкачі здольні гуляти в футбол, ми ведаємо здольності нашої команди, але сьогодні, сапраўды, ми помиляємося стільки, що це просто сапраўды подарунок для Солігорська, тому що моментів було просто неверагодная уже колькасць, і ведаеш, кожны момант быў сапраўды створаны на 50% крумкачамі. Ну, то бок, ведаеш, калі ў кожнай
кожнай кампаніі ёсць уладальнікі, так, у кагосьці там 50%, у кагосьці яшчэ 50%. Вось у кожнага гола ў гэтым матчы 50% уладальнікі гэта кожная з камандаў, бо крумкачы памыляюцца, а шахцёру потым толькі завершыць трэба. Таму сапраўды укладваем у уласныя прапушчаныя галы ў гэтым матчы. І, канешне, вельмі шкада і нават крыўдна. Так и есть, Дима, не могу не погодиться с тобой, а тут серии за мячом не поспеваю, ну, будем щирыми, складана ему было это зрабіць. И что, а вот не на корысть нашей команды, але тым не менш такая кропка неприемная для уводу мяча. И нечто Олег Давидович, да, директор Крумкачов, выказывае так. Гардзейчыку. А Гардзейчык, чекаю, ёсць у яго папярэджанне? Не, у нас пакуль Старыкаў Здаецца, што не, але... Старыкаў і Зайцов. Ужо не першы эпізод, калі Гардзейчык гуляў даволі груба, вось гэта моцна і цікава. Не, Сераму не хапіла трошкі часу, там секунды вырашылі, і ўжо перадача на Баранова не прайшла, але што я бачу, няўжо вуглавы, нарэшце. Крумкачам трэба забіваць, трэба адгуляць гэта два мяча, а пачаць трэба з аднаго, але упэўненага, працоўнага такога мяча, каб проста адчуць тое, што мы можам гуляць, мы можам забіваць. І з Салігорскам трэба гуляць футбол. І што? Ну, зусім не атрымалася. Я не ведаю, ну гэта ўжо псіхалогія, здаецца, проста псіхалогія. Нават Сеня Старыкаў у такі момант зараз, ну, трэба сказаць, запароў. Ну і зараз так няспешна, няма куды спяшацца. Ігнат Дастанка будзе выводзіць мяч ад брамы. Ну, сапраўды, вось Салігорску зараз толькі дачакацца перапынку, бо ўжо зрабілі шмат у гэтым тайме. Але, канешне, не хочацца ім таксама памыляцца, прывозіць мячы. Крумкачам таксама не хочацца, але чамусьці прывозім. Ну і вось зараз бачна, што вельмі моцны вецер таксама. Мы яго з табой не адчуваем, таму як пад навесам, а вось было бачна, што мяч проста злятае кудысьці туда, на ўсход. Ну, можа, якраз гэты вецер і не улічыўся, не выконваючы падачу з хутніка. Мабыць, так. Бо ну так памыліцца было сапраўды складана. Зноў высокі прэсінг ад Салігорскай, працягваецца пры гэтым атака Крумкачоў, перадача ў бок Серага, але не дацягваецца Ростик, і сыходзіць мяч, сыходзіць на колькі я бачу, нават проста на удар ад брамы. Ну, зноў жа, як Парі Сен-Жермен адгуляць зараз не атрымаецца. Давай так, патрымаць суперніка не дзеля яго штрафной пляцоўкі. Давай пакуль зноў жа пауза ёсць, паглядзім, хто ў складзе Крумкачоў можа ўзмацніць гульню каманды ў другім тайме. Ну, Владзімір Бушмак, гэта ўсё ж такі не таго кшталту опцыя, а вось Міраслаў Тамковіч, гэта ўжо як варыянт, як мне здаецца. 5-й Януш Ладуцька, 9-й Хадневіч, 17-й Далідович, 20-й Рыбгаджиў, 21-й Коска Наміката, 44-й Варанкович, 89-й Ясевіч, 96-й Кухцік. Ну, ось так, ёсць, пэўна, кім таксама узмацніць атаку. Тоже Владислав Далідович, Алексей Хадневич. Але мне, шчыра кажучы, не хапае некага футбаліста ў цэнтры поля, да, які ўсё ж такі вось мог аднаго-двух прайсці, выступіць такім дырыжорам, аддаць фінальную перадачку. Вось мне гэтага не хапае, бо ну, Салігорск сапраўды вельмі хутка навязвае прэсінг пры падходзе. Тое, пра што ты зараз кажаш, гэтыя ролі, яны часцей за ўсё былі на Арсені Старкеве, на Алексеі Баранове, але сёння бачыш, нават у іх не атрымліваецца вось на 100% выконваць тыя абавязкі, ролі і нашы чаканні, ведаеш, таму што, конечно, невядома, які быў дакладна план на гульню ў Крумкачоў, але мы чакалі, што яны будуць сёння шмат гуляць. Так, і вось момант Крумкачоў зноў Гардзейчык біў па брамах, але міма. І ўжо дадатковы, здаецца, час да першага тайму ідзе. Вось-вось прагучыць свісток на перапынак, які на самой справе Крумкачам таксама патрэбны. Таксама патрэбны, бо вельмі цяжкі тайм, і, ведаеш, тайм імя памылак. Таму што памылак было проста безлічы не трошку. Тое, што шмат, іх было так, іх было безлічы трошку, як ты верна зараз кажаш. І вось ім перапынак. Ну што, 2-0 сябры, чакаем мы, Лёша, зараз і другі тайм, і статыстыку, бо зараз нават мне цікава. Перад выхадам на другі тайм мы пазнаёмімся з табой, агучым, вернемся трошку раней в эфір, а пакуль сябры адпачуваем 2-0 не на нашу карысць.
Не разыходзьцеся.
Сябры, вяртаемся на другі тайм матча Крумкачы Салігорск на стадыёне Арцапстайкі. Сёння вось пасля першага тайму саступаем на вялікі жаль суперніку з лікам 0-2. Мы глядзім гэты матч на YouTube-канале футбольнага клуба Крумкачы. З вами сёння Алексей Барысевич і мой напарнік Дзіма Падгор. Ну што, Дзім, давай статыстыку хутенька з табой агучым. Сябры, я думаю, вы і так яе бачылі на сваіх экранах, але тым не менш, калі толькі далучыліся да нас, то вось па выніках тайма 4-9 саступаем па ўдарах суперніка, удары ў створ 2-4 зноў не на нашу карысць, 1-4 зноў уже не на нашу карысць пакутніках. А вось парушэнняў настралялі 6 супраць 5 у суперніка і атрымалі за гэта 2 жоўтыя карткі. Ну, ведаеш, даволі характэрны такі малюнак гульні, у якой у Крумкачоў все даволі складана, бо тое, што мы больш парушаем, больш атрымліваем папярэджанняў і пры гэтым менш б'ем, здаецца, гэта сведчыць пра тое, што мы проста не паспяваем за тым тэмпам, які прапануе нам Салігорск, і нам прыходзіцца больш абараняцца і пры гэтым больш хваліць, бо тыя хуткасці, на якіх дзейнічае Салігорск, яны сапраўды надта высокія для Крумкачоў. Ну, то бок, рэгулярна мы не гулялі з камандамі, якія могуць прапанаваць такой узровень фізічнай, скажем так, падрыхтоўкі. Апошнім, здаецца, была каманда Торпеда Белаз-2. Вось там таксама было бачна, што каманда працуе штодзень, што каманда вельмі шмат чаго закладвае ў фізічную падрыхтоўку, таму не моцна здзіўляла тое, што яны былі сапраўды даволі хуткімі і вытрымлівалі тэмп на працягу амаль што ўсяго матча. Вось нешта падобнае і з Салігорскам, але мне здаецца, што ўсё ж такі у Салігорска якасць выканаўцаў яна вышэйшая за Торпеда Белаз. Ну, а Крумкачам трэба сабірацца. Вось яны, 45 хвілін, якія пакажуць, хто чаго варты. Так, калі ты ўжо Торпеда прыгадаў, давай будзем шчырымі, не моцна пакрыўджуся я і буду сумаваць, калі вырулім мы гэты паядынак на сцэнар таго паядынка і здолеем здабыць хаця б нічыю, хаця мы зноў жа чакаем ад каманды сюрпрыза, можа быць, атрымаецца закамбэчыць, але пакуль, ну, як бы не зразумела, за кошт чаго гэты камбэк трэба будзе ладзіць. Тым не менш, давай звернем увагу, што замена у нас у перапынку адбылася, Ілля Зайцаў поле пакінуў. Ну, вось трошку мне не зразумела, як бы, да, замена, але тым не менш, Арыбгаджыеў, Давуд нумар 20 на поле з'явіўся, а Зайцаў 7 поле гэта пакінуў. У Зайцаў жоўтая была, можа быць, вось гэта стала прычынай таго, што... Ну, і таксама вось мы ў перапынку абмяркоўвалі тое, што ў Зайцаў гэта ўжо не першы матч за гэты тыдзень, бо ён гуляе ў студэнцкай лізе, ў спартакіядзе. Арыбгаджыеў з мячом, ён цягне мяч па флангу. Дарэчы, адзначым тое, што Гоцман перайшоў на фланг правы, а зараз Арыбгаджыеў займае яго месца на фланге левым. І тут зараз небяспечна. Гоцман прымае мяч, так, ведаеш, па-піжонскі, але пры гэтым амаль што не памыліўся. Даніла. Даніла, я маю на увазе, конечно, Гоцмана, так. Да, ну что, давай тогда со стартовым все ж таки разберемся. Солигорск на другі тайм выйшаў у наступным складзе. Достанка 35-й Брама абараняе, 3-й капітан каманды Дубоўскі, 5-й Герасим, 7-й Шаула, аўтар таксама аднаго з 2 галоў, 8-й Стыцко, 9-й Ганіч, 12-й Барадзін, 13-й Курбачоў, аўтар першага гола, 17-й Кабенка, 20-й Цеван і 88-й Пузевіч. Алексей Васілёўскі гэту каманду трэніруе. Што ў Крумкачоў са стартавым складам, Дзіма, нагадаю, з улікам замены, якая адбылася? Ну, а што, са складам все ўвогуле зразумела, бо не складана, але зразумела. Так, ну што, Віталій Зігмантович, як і раней у браме пад номерам 1, другі Даніла Гоцман, 3-й Сергей Казека, 8-й Арсеній Старыкаў, 10-й Владислав Марозік, 13-й Евген Гардзейчык, капітан каманды, Алексей Баранов, 18-й, Ростислав Серы, 23-й, Глеб Краўцоў, 77-й і Глеб Скрипнік, 83-й. Давуд Арыбгаджыеў далучыўся з першых хвілін другога тайма, ён нумар 20-й. Да, якраз Скрипнік зараз спрабаваў прастрэліцца ў штрафну, але на вялікі жаль нічога з гэта не атрымалася. Владзімир Бушман нашу каманду трэніруе. Крумкачы ў чорным, калі толькі далучыліся да трансляцыі, Салігорск у белым. Такое шахматнае у нас сёння супрацьстаянне, але шахматамі сёння не пахне. Сёння, спадзяюся, шмат футбола мы пабачым. Ну што, гэта цікава, перадача. Скрипнік, Казека. Ну што, забегае там наш футболіст, але не, Казека пасуе зараз на Старыкава. Старыкава ён можа і здалёк прабіць, не, перадача, але вось пазіцыя была не вельмі добрая для гэтага. Там вось зараз ужо ловім мы контратаку Салігорска. Віталь Ганіч.
Загмантович на казеку і просто самага досведчанага гульца нашага старта. Развіваем мы гэту атаку. Марозик, фланг правы подключаецца, там мусіць быць Гоцман. І што? Серый? Вось яна перадача на Серага. Добра ён на самой справе адкрываўся, але добра ўсё ўбачыў таксама Дзяніс Дубоўскі. Цікава, пасля досведу Старыкава ў першым тайме я пра Кутнік кажу, ці ён пойдзе Кутнік выконваць, ці ўсё ж такі зменім выканаўцу. Не, Сеня, здаецца, кіруецца да вугловага сцяжку, а мы з тобой скарыстаемся і гучым брыгаду арбітру, якая гэты паядынак абслугоўвае. Павел Рудзенкоў з Гомеля гэты матч абслугоўвае. Памагаюць Іван Спур'яш, Андрей Садлоўскі і Віктор Залескі сёння займае ганаровую пасаду. Ганаровы, так, чацвёртага рэзервовага арбітра, а інспектор гэтага матча Андрей Дубіцкі. Ну што, вось і кутавы. Подача. Ну што, можна забіваць, можна біць. Не, выносяць зараз салігарчане. І вось ужо Віталій Загмантович з мячом. Як і заўсёды прэсінгуе Салігорск адразу. Перадача і памылка. І вось зараз разрывы паміж лініямі ёсць. І ай-яй-яй, якая дыра зараз у бароне Крумкачоў. Трэба лавіць зараз гэты момант. Перадача 3-0. Вось так, прывязлі сябе зноў. І зноў, і зноў, і зноў. Трэці. Я сьогодні такі самі себе привозим, Солігорск для гэтага не робіць амаль нічога, ладно, ну это я пераменшаю. Не, ну конечно, тут таксама не трэба змяншаць тое, як якасна гуляе сёння Солігорск, але сапраўды, вось мы ўжо казалі пра тое, што у кожным, скажам так, укладніцкам фондзе, так, кожнага гола ў браму Крумкачоў 70% за Крумкачамі. Вось толькі дзе нашыя бенефіты, так, дзе тое, што трэба бенефіцыару кожнаму, но тут я бачу, што Крумкачы атрымліваюць толькі пакуль Да, сапраўды, Віталій. Толькі пакуль прапушчаныя мячы. 3-0, сябры, ну вось гэта, канешне, ну гэта не то, што непрыемна, гэта ўжо не казаў бы, што гэта зусім катастрофа, але вось гэта ўжо зусім, скажам, трывожна, бо адгуляць 3 мяча. Мы ўсё ж такі не Санкт-Петербургскі «Зеніт», мы не можам 4 мяча адгуляць у мінскага «Дынама» ці ў кагосьці яшчэ. А вось яшчэ момант, і адразу стрэл, Скрыпнік біў. Ну што, трэба вяртацца ў гэты матч, намагацца ўсё ж такі адквітаць ад пачатку 1 гол, а там як пойдзе. Ну, улічваючы лік 3-0, я думаю, ну 10-15 хвілін, а можа і менш, і пабачым яшчэ шэраг заменаў, бо да, бракуе свежай крыві на полі, мне здаецца, заряджаных футбалістаў зараз бы не зашкодзіла. Тым не менш, да, 3-0, вось такі сумны, не сам весёлы пачатак другога тайму, але застаецца верыць толькі ў каманду і спадзявацца, што больш яна пільна, шчыльна і акуратна будзе гуляць у абароне, бо пакуль, ну, выключна, да, свая неакуратнасць прыводзіць да вось гэтых момантаў. Ведаеш, гэта не толькі неакуратнасць, гэта часам, як мне падаецца, проста, я не ведаю, ці неразуменне, што рабіць, ці нейкая проста нябрэжлівасць, ну, максімальнага ўзроўню. Ну вось што гэта? Што было гэта? Вось зараз Аругаджыў у не вельмі складанай сітуацыі памыляецца зараз вось Арсень Старкаў таксама выкідвае мяч такі у барацьбу небяспечна. І вось толькі зараз нейкая перадача наперад, але там все добра бачна абаронцам. І трэба прыцягваць далей, бо можа памыліцца брамнік, не, Марозик. А памыляецца, вось, бляха, уключіце вы гэты ўжо прэсінг, да, і адразу ідзе плён. Ці надоўга хопіць у такім тэмпе гуляць, канешне, гэта таксама мае свой кошт. А вось гэта цікава, гэта Баранаў б'е, не. Пакуль не. Ну давай адзначым все роўна вось гэты імпульс, які ўтварыўся ў апошнія такія дзесяткі секунд, атакуючы, хочацца развіць яго. Не ведаю, правда, за кошт чаго гэта рабіць, але тым не менш застаецца нам з тобой толькі верыць. Зноў жа мы з тобой разважалі вось прычыны гэтай такой, ну, неўпэўненай гульні. Ёсць у мяне яшчэ адчуванне, што зараз футбалісты нацэленыя, такі скіраваныя на то, як мага хутчэй вярнуцца ў гульню. Што, вось і памылка, вось што. Ведаш, вось зараз Крумкачы на гэтую хвіліну сталі Салігорскам, бо робяць амаль тое, што робіць Салігорск увесь матч, і гэта прыносіць свае плады адразу. Так, Лёш, я там тебе перарваў, не так важна гэта, ўсё гэта цікавая на самой справе. Ну, про то, што да, імкнемся як мага хутчэй вярнуцца ў гэту гульню і робімся закладнікамі сваёй гэтай спешкі, да. Можа быць, трошку выдыхнуць, зразумець, што ёсць яшчэ хвілін 40 там з хвосцікам гэтага матчу. А потым яшчэ 90, але в Салігорску. Так, да. Такім чынам, Дзіма, застаецца такі назіраць нам, да, за гэтым
матча выглядаць, што прыдумаюць нашы футбалісты, і не толькі футбалісты, але і трэнерскі штаб. Бо бачыш, вось першая змена ёсць, Аріп Гаджыеў. Што, вось яны памылкі Салігорскай. Яны таксама расслабіліся, здаецца, пасля трэцяга мяча, і трэба забіваць. Ну што гэта такое? Ну перадача на секунду раней. Я бачу гэтае эмацыйнае расчараванне на трыбунах, такія моманты. І, знаеш, вельмі цешыць тое, што нават пры такім ліке ўсё роўна застаюцца заўзятары на стадыёне. Ніхто пакуль што не сышоў, гэта просто за гэта рэспект. Вам, сябры, я спадзяюся, што і ў трансляцыі вас таксама, сябры, шмат, што вы глядзіце, што вы не пакідаеце нас, і што крумкачы не застаюцца без падтрымкі зараз, таму што сапраўды вось зараз падтрымка патрэбна яшчэ больш. А вось ізноў памылка. Віталь Ганіш з мячом. Стракае Арсень Старыкаў. І Старыкаў зараз адабараняўся добра даволі. Але кутавы. Ну што, 10 хвілін у нас другого тайму мінула. Падбіраемся мы до той самай 60-й хвіліны, калі ўжо чакаем, в прынцыпе, больше па колькасці, да, серыю замену, тым не менш паглядзім ужо праз некалькі хвілін. Стане зразумела, ці будуць яшчэ змены ад Владимира Бушка, можа і сам Алексей Хадневич на поле з'явіцца, да. Джокер наш гэтага сезона, які вельмі ударна правёў першую палову сезона, але трошку згубіў быццам бы форму ў другой палове. Ну ён все ж таки трэнер з большасці. Трэба было навучыць іншых забіваць, і некаторыя моманты падавалася, што гэта на самой справе з гэтай задачай справіўся Алексей Хадневич. А вось гэта перадача. Ну што, ці няма там становішча па-за гульнёй Арып Гаджыева? Ну што, Давуд, ну зачапіцца трэба за мяч. Не, а мяч выбіваецца, і за сваёй паловы поля, як мне падаецца, крумкачы будуць уводзіць мяч у гульню з-за бакавой. Не, вось амаль што з я бачу, што ў Салігорска будуць нейкія замены, бо Алексей Васілеўскі клікаў некага з тых футбалістаў, хто размінаецца, і мяркую, таксама мы праз некалькі хвілін ужо пабачым ратацыю ў складзе суперніка. Баранаў змагаецца на этом невялічкім шматочку поля, і што, выйдзе все ж таки пераможцам, да, з гэтага моманту аут у крумкачоў, і трошку ўжо і Салігорскі, я бачу, так пераклікваюцца футбалісты, трошечку такая напруга, можа быць, і з'явілася ў іхных шэрагах, можа быць, трэба вось даціснуць іх у гэтай сітуацыі, адзначыцца першым голам, які шмат што можа змяніць. Старыкаў на казеку, Сергей Васильевич можа не за кошт хуткасці, а за кошт досведу разбіраецца ў гэтай сітуацыі. На Баранаў, правы паўфланг ужо ў дзеі. Што, Гоцман? Так і ёсць. Гоцман? Там Баранаў забягаў, але не аддае на яго. Гоцман не рызыкуе. Да, Марозік так нізка апускаецца ў пошуках мяча, мы гэта любім, цэнім, але чакаем ад Влада і галевых дзеянняў сённяшнім матчы. Да, ад любого футбаліста. Нават калі Віталь Загматович здолее сёння забіць, ніхто з нас не пакрыўдзіцца. Старыкаў. Зноў высока сустракае нас сапернік. Мы гэта адзначалі цягам першага тайму. Працягваецца гэта тэндэнцыя ў тайме другім. Абмяркоўвалі мы з тобой, Дзіма, што, можа быць, ну, цікава будзе паназіраць, наколькі доўга зможа Салігорск падтрымліваць такі тэмп. Ну, пакуль што падтрымліваем. І Марозік, малайчына. А вось зараз гуляе і Курбачоў. Яго не далі яму прайсці далей. Калектыўна ўтрох адбіраем мяч у аднаго, але добра, што адбіраем. Баранаў. Працягваем атакаваць. Ну вось гэты націск ад крумкачоў на самой справе і хацелася бачыць усе 60 хвілін да гэтага, таму што вось гэтага не было. Здаецца, вось толькі зараз каманда зайграла ў нешта больш падобнае на той футбол, што мы хочам бачыць. Вось я не ведаю, ці пагадзіш ты са мной, Лёша, але ўсё ж такі зараз каманда выглядае значна лепш, чым раней. Ну, для мяне пытанне в этой ситуации только одно. Ці гэта Салігорск нам дазваляе так гуляць, это мы навязываем. Зараз спрабуем навязаць гульню на палове суперніка. Вось, можа быць, да. Ну, здаецца, і тое, і іншае. Салігорск таксама ўсё ж такі не мог увесь час гуляць без нейкіх спадаў. Але хочацца верыць, што мы зараз гэтага нешта дастанем. Ну што, і серый перадача няўдалая, вынас будзе з Зайцаў. Не, Старыкаў, конечно, Старыкаў. Рукой згуляў? І яшчэ і рукой згуляў. Няўдала. Да, добра, што без жоўтай, бо ўсе, не нагадаю, жоўтая ёсць, і можна было... Не, ну тут на сваёй справе не хацеў гуляць рукой Арсень Старыкаў, просто так атрымалася.
Да, усцешна, што сапраўды сектар намагаецца падтрымаць каманду ў непросты момант. Ён сапраўды гучны. Я думаю, вы чуеце, як і мы з Дзімам сектар. І добра, што так, бо вельмі лёгка апусціць рукі ў гэтай сітуацыі. Так, сектар чуваць, і добра чуваць. І дзякуй нашым заўзятарам за гэта. Алексей Василевский нешта падказвае сваім футбалістам, усе тактычныя змены на поле у нас намячаюцца. Ну, тым не менш, нам цікавей назіраць за зменамі тактычнымі ў нашым складзе. Ну што, паляжыць на газоне, хто гэта ў нас там? Никита Шаула, аўтар другого гола ў гэтым матчы. Ну да, нікуды не спяшаюцца футбалісты Солігорска, разумеюць, што зараз, в прынцыпе, і ніхто іх як бы не... Ну, за шею никто их не толкает, так, и ситуация такая, что тут можно уже спокойней погулять у футбол. Крумкачы, мне здаецца, павінны нешта з гэтага вытаскваць. Я маю на увазе што вось калі Солігорск крышку разгубіцца, то мы павінны быць падрыхтаваныя да гэтага. Ну, трэба рабіць. Перадача, і такая, на справе, падача была даволі цікавая, але не дакрануўся там ніхто фінальна да мяча. А вось зараз Ілля Петрович, здаецца, з'явіцца на поле, наш добры знаёмы, і Ілля Валетка. Да, двойная замена. У бліжэйшай паузе нас чакае. Ну і хацелася, каб выходзілі на поле футбалісты ўжо пры іншым ліку. Можа быць 1-3, але пакуль да Солігорску у атацы сваёй. І Зигмантович мусіць мяч забіраць, гэта ён і робіць, і хуценька на... І адразу моцна водзіць мяч, а падхоп-то за намі, за Старковым, ну не па-пляжнаму тут трэба гуляць. Ну мяч на зямлю, і трэба ісці далей. Казека, супраць яго ганіш. Я скажу, что я не зразумеў этого хуткага далёкага воду ад Зигмантовича, тому что, ну, серы со скрипником удвох, здаецца, былі на полові суперника. Что, момент, Лёша, тут уже трэба не разважаць, трэба назіраць, бо Крумкачы ідуць наперад, скрипник прадзіраецца і не хапае зноў тэхнікі. Ну что такое? Ну что ж нам так не шансуе? А у Крумкачоў, дарэчы, яшчэ Міраслав Тамкевіч на поле з'явіцца. Начали нават электронное табло у резервовага, ацаніў узровень. Тут все сур'ёзна, гэта ўжо 1/8. Да, Што мы бачым, Старыкаў, здаецца, пакідае поле. На жаль, сёння не убачылі мы ніводнага моцнага далёкага стрэла ад Арсеня. Але Міраслав Тамкевіч з'яўляецца футбаліст такі, ведаеш, тэхнічны, даволі хуткі таксама у кантэксце яго футбольнай яго думкі, так, ён справды даволі хутка думае. І вось 19-й нумар саступае месца яму хто? Давай я разберуся з заменамі суперніка. Мікіта Шаула, нумар 7, і Дмитрий Стыцко. Ён, дарэчы, забіваў другі мяч у нашу браму. Да, двух. У мяне ўляцелі пратаколы. Ну все, будеш без іх, Діма, карацей. Ну не, я здаецца, знайшоў адзін, і вось мне зараз дапамогуць. Пададуць вялікі дзякуй нашим заўзятарам. Мікіта Шаула 7 і Дмитрий Стыцко 8 поле пакінулі, а ў гульню ўступілі Ілля Валетка, нумар 19, і сапраўды знаёмы нам Ілля Петрович, экс-футбаліст Крумкачоў в сезоне 2023. Не шмат, на жаль, гуляў, але як потым паказаў такі футбольны лёс, ён футбаліст дастаткова добры, і нават забіваў ён нам у фінале у тым жа сезоне, і што я адзначу, не святкаваў, а наадварот выказаў вялікую падзяку за падтрымку заўзятарам Крумкачоў, памахаў рукой. Таму на самой справе такі гэты джентльменскі, футбольны джентльменскі жэст я вельмі добра запомніў з боку Іллі. Ну, а ў складзе Крумкачоў не дазволілі шмат гуляць з траўмы на самой справе. Там на самом пачатку сезону былі пэўныя пашкоджанні. Ну, той сезон, нягледзячы на гэта, быў добрым для Крумкачоў. Дайшлі да фінала. Прычым Петровича, памятаеш, у нас спрабавалі крайнім абаронцам, да, а потым у Шахцёру, у Партызане ён уже быў футбалістам цэнтра поля, да. Так, больш атакуючым футбалістам. Вось зараз Крумкачы на самой справе атакуюць, мы пра атаку кажам, але можна сказаць ужо ў кантэксце Крумкачоў. Перадача ў цэнтр, тут перахоп, і Казека гуляе выдатна проста ў падкаце. Круцоў
на Морозика, Морозик на Баранова. Баранов, Тамкович. Да, і все, тільки двоє футболістів напереді. Ми бачимо, може бути трошки вже колькосно, треба туди підключатися, активніше, і Морозику. Може вже і Кривцову варто пустити туди, я не ведаю вже, ну якби не тренер я, але Кривцову, може бути, коли ми так вирішимо спростити гульню, не зашкодить там напереді. Як показав Полоцку, це цікава опція. Ну что, ось гэта момант, гэта цікава. Давуд Арбакаджиев на Баранова. Баранов, ён ужо ў штрафной. Баранов, перадача. І на остры момант, самы остры момант Крумкачоў за апошнія хвіліны. Вось гэтага трэба было пачынаць, здаецца. І былі б галы, было б нам шчасце. Ну что, і чакаем мы вуглавы. Будем сподіватися, що це сапраўды не така шерагова вспышка, а сапраўдны може бути натиск. Зараз системного кшталту атрымаецца наладзіць нам ля брамы суперніка, і Тамкович пасля сыходу Старікова выконвае. Ай-яй-яй, зноў момант, і можна біцца, не, выбівае кулакамі зараз Ігнат да станка гэты мяч. Мяч пакуль што ў межах поля, ну, да гэтага моманту захоўваўся. І спяшаюцца наши футболісты, бачна, што хочуць паспрабаваць ж таки вярнуцца ў гульню. Гвардзейчык. Так. Ну тут трэба толькі забіваць. Гэта відавочна. Тамкович на Давуда. Хто будзе адрасатам яго перадачы? Зноў на Тамковича. Міраслав адзін з двума спрабуе разабрацца. Давуд. І што, прорываецца зараз амаль што серый у штрафную, не, да станка першы на мячу. Што, і хто прылёг на газон? Капітан Дзеніс Дубоўскі, у нас і першым тайме газон папаліраваў, да? І зараз прылёг, можа быць цікава, это вось працяг той мікратраўмы у першага тайму ці нейкая новая гісторыя. Тым не менш, зачым як мага хутчэй ачуняць і вярнуцца ў гульню, бо капітан можа яшчэ адчуваць тое, што зараз трэба трошачку гэту паузу даць камандзе, каб, не дай Боже, там Крумкачы свой націск не працягнулі. Але хочацца, каб працягнулі, нават не гледзячы на гэта. Але, канешне, так, гэта футбольныя хітрасці, гэта нам таксама вядома. Збіць тэмп, калі ў каманды ідзе такі, бачна, кураж. Ну што, да станка. Мусіць, далёка наперад будзе закідваць гэты мяч, ніякай там кароткай перадачы мы не пабачым, Дзіма. Ну, так і ёсць. Вось тут трэба выйграваць на другім паверсе. Барацьбу за мяч. Курбачоў прорваўся амаль што. Курбачоў штрафной. Курбачоў, серыя фінтоў. Курбачоў, што робіць зараз Курбачоў, гэта проста, на гэта сапраўды вельмі прыемна глядзець, але было б прыемна, калі б гэта было не ля нашай брамы, ўсё ж такі. Да, цаніць, што это 17-гадовы футбаліст, і бачна, што ёсць у яго патэнцыял, каб вырасці ў нейкую значную адзінку па мерках беларускага футбола, бо футбол на свае 17 ён паказвае шыкоўны. Сёння, мусіць, самая вялікая пагроза, я думаю, ты згодны з тым? Так, я згодны абсалютна, бо ён самы, здаецца, яркі, такі яскравы футбаліст Салігорска, і той першы мяч, які ці ён забіў, ці там аўтагол залічылі, не ведаем мы дакладна, але ён сапраўды зрабіў не першую спробу, і ён сапраўды заслужыў той мяч, ну і потым таксама шмат рабіў для каманды. Таму, канешне, ну, такой гульне паабладаваць будзе трэба потым. Да, памыляемся мы, але памылкай на памылку адказвае Салігорск. Высокі сёння ўзровень браку як з аднаго, так і з другого боку, варта пра гэта казаць, але мы, мусіць, ўсё ж такі перамагаем у гэтым спаборніцтве і такім чынам падарылі суперніку некалькі сітуацый, якія тыя канвертавалі ў галы. Баранаў! На мячы, хто ў яго з боку падтрымкі, можа быць, Морозик, але доўга-доўга, ўжо ўвесь Салігорск на сваёй палове, акрамя Віталя Ганіча, ўжо складаней прорывацца скрозь гэтыя редуты.
І знову ж не разумею, як нізам складана пройсці суперніка, чаму не пайсці не спрасціць гэтую гульню, не выпусціць там Хадневіча, не дабавіць у пару Крыўцова і не пагрузіць. Пакуль што невядома, наколькі ўвогуле гатовы Хадневіч, колькі хвілін гатовы зараз Алексей адгуляць, таму што ўсё ж такі больш за 20 хвілін, а зараз і Коскіна Міката, здаецца, з'явіцца на поле. Футбаліст атакуючы, але ў гэтым сезоне ён меў няшмат практыкі і результаты ў гэтым сезоне, сказаць, каб былі вельмі добрыя. Можа, здзівіць сёння нас Коскі, але веры ў гэта, буду шчырым, не шмат. Але хацеў бы я памыліцца. Морозик на подхопе. Подхопил мяч, передал на Гоцмана. Гоцман, подача. Ну что, можно забивать там. Казека. Сброс на Баранова. Баранов на фланг. Там Гоцман гуляет с мячом. И подача еще одна. Можно забивать. А Рыбгаджиев. Рикошет, але момент есть. Момент есть. Дима, не думал, что мы настолько будем радоваться кожному моменту Крумкачова в гэтым матче. Але як ёсць, моментаў сапраўды небагата, і Глеб Скрипник. Я табе скажу, што Скрипник так пакіне поле. Скрипник сёння гуляў шмат, гуляў актыўна, але на жаль, шмат не атрымалася сёння ў Глеба. Спрабаваў быць актыўным. І зараз будзе спрабаваць гэты функцыянал на сябе прыбраць Коскіна Міката, наш японскі легіянер. Што там коліч? Все высокія ў штрафной пляцоўцы суперніка, там і Гардзейчык, там і Крыўцоў, і хто яшчэ. Ну што, хто за мячом будзе зараз бяжаць? Все ж таки Курбачоў там згуляў зноў выдатна, але перадача ад Крумкачоў быстрая, хуткая такая і ведаеш, адразу да штрафной пляцоўкі, і зараз яшчэ і Баранаў на зямлі апынуўся. Будзе штрафны. Адсюль можна і стрэліць, наўпрост, ведаеш бы, можа быць, Сергея Казеку мы зараз пабачым. Памятаем, што адзначаўся ён за Крумкачы наўпроставымі ударамі са штрафных. Мы з табой памятаем гол Тарпеда Мінскаму ў сезоне 23-го года. Так, сапраўды, першае з'яўленне Казекі на поле пасля завяршэння гульнявай кар'еры гульца. І адразу ж такі гол прыгажу. Так. Зараз, я думаю, все ж таки подачу мы побачимо, так і ёсць. Але будзе нешта, не занеслі мяч, на жаль, Крумкачы у браму. І Крыўцоў быў сапраўды, мусіць, самым відавочным адресатам этой перадачы, але чагосьці яму не хапіла. Можа быць, ужо трэба, ведаеш, у струнку было выцягвацца і да апошняга змагацца за гэты мяч, тым не менш прылятае ўсіх, і Дастанка яго ў гульню вяртае. У нас с тобой уже 72-я хвіліна до свайго заканчэння падыходзіць, хвілін 20, я думаю, нам яшчэ назіраць гэты матч. І, задача мінімум адквітаць один гол, задача максимум агучваць баюся. Задача максимум покер на Энфілдзе, Лёша. Гэта мы можем, так і мы з тобой не на Энфілдзе, і, на жаль, Крумкачы не Ліверпуль. Да, хотя у нас тут може і попригажей, чим на Енфілді, тим не менш, ладно, давай за нашим футболом назирать, а не на європейський ласиться. Ну що, Баранов на Морозика, значим уже відавочную тенденцію апошніх хвилин, що Крумкачы мяч під контроль забирає. Яшчэ одна спроба, вось гэтыя флангавыя атакі. І апошняя перадача заўсёды не туда, заўсёды не так, а Салігорск пры гэтым вельмі добра працуе з сутыкненнямі, таму што кожнае сутыкненне даволі добра прадаецца суддзе. Так, і ён гэта пакупае. Ну што там яшчэ? Ёсць сам патрэба ў доктары, таксама на поле, а ў Крумкачоў 17 хвілін з капейкамі застаецца, каб перавярнуць ход. Я не скажу сустрэчы, я скажу супрацьстаяння, бо яшчэ будзе матч з Салігорскую. Да яго трэба падысці, канешне, крыжачку з лепшым, ведаеш, такім бэкграундам, чым 3-0, тым больш дома. Васілеўскі з Петровичем размаўляе, нешта яшчэ дае ўказанне, нягледзячы на тое, што Петрович то ўжо хвілін 10 як на газоне з'явіўся, тым не менш падказкі некія ёсць, і глядзі, да, Петрович у групу атакі у нас з'явіўся.
Что мы с тобой и казали. Ну что, достанка далёка, да, сёння не рызыкуе, не придумляе нічога. Там Ковіч на Давуда. Таго цэлы фланг быў наперадзе, але вось, ну, зноў жа, вельмі часта атрымліваем мяч і вельмі доўга займаемся тым, каб яго кудысьці далей уже скіраваць. Вось не хапае гэтай дынамікі атакам, вельмі часта атакі запавольваюцца за кошт вось такіх дзеянняў нашых футбалістаў. Мне гэта бракуе сёння. Увогуле, ведаеш, по такому матчу часам цяжка нешта сказаць, бо мы бачым, што адбываецца, бачым, што крумкачам сёння складана, бачым, што няшмат чаго атрымліваецца, і вось момантаў вось такіх мы сёння бачылі проста безліч, вось такія памылкі. І самае, што цікавае, Салігорск таксама, мабыць, мае нейкую цудоўную інструкцыю, але яны ведаюць, як такім карыстацца. Яны бліскуча ведаюць. Кожны такі момант яны карыстаюцца, і даволі добра. А што там было з выхадам мяча на чыю карысць? Таксама пытанне зараз адкрытае. Да, ёсць незадаволенне з боку заўзятараў дзеяннямі бакавога, быццам бы на нашу карысць палічылі заўзятары, мусіць быць аут. Ну, не так гэта істотна. Ого, як Давуд класна так корпусам згуляў, можам пахваліць яго, а Сераму... І там Ковіч, ён зараз, ну, добра прыдумаў, але не дагнаў Серу ўжо. Тым больш, што ўжо 76-я хвіліна, ну, тут уже і хуткасці, канечне, прасадаюць часам. Уже не хапае стаміны. І што, наш аут? Давуд каго знойдзе? Коске? Той арыгінальна прыдумаў, да? Як мне здалося, Казека разбирается в этой ситуации, подказали ему партнеры, и Гардзейчик на Морозика, той под вельмі шчыльным прессингом, и, может быть, свистульку достанешь, сапраўды дастае и карыстаецца ёю. Павел Рудзенков, да, мы казали с тобой, что крумкачы при судействе гэта арбітра не саступали. Ну, сёння ёсць такая верагоднасць, не ведаю, наколькі высокая она. Але тым не менш. Ну што, зноў Давуд, часта ягоным флангам карыстаемся мы ў другім тайме, быццам бы больш ён інтэграваны ў гульню, чым Гоцман, як мне здаецца. Сапраўды, даволі добра вайшоў у гульню Давуд, а зараз Сергей Казека бліскуча гуляў 1-1. Да, сам же Казека і з аутам ён класна разабраўся, знайшоў Баранова, але вось Лёша адзін супраць траіх не разбіраецца ў этой сітуацыі, было непросто. І баронімся мы ўжо. Гоцман 1-1 супраць Курбачова, калі не памыляюся я, і што, нават на нашу карысць, да, сапраўды так і ёсць. І Зыгмантовіч на Давуда, зноў жа, нават Гоцмана па нейкім змаўчэнні не падключаюць у гэтую гульню. Казека разбіраецца. Але зноў жа, ўсё гэта на сваёй траціне поля, далей не выходзім мы пакуль. Ну і крумкачы з мячом. Не спяшаюцца. Засумаваў тут Дзіма, бачу я, трэба трошку... Спяшаюцца часам, так, але вось пачалі так даволі павольна, і зараз набірае хуткасць ужо Алексей Баранов. Па флангу Морозик. І Морозик памыляецца ў перадачу. Все ж таки прачытаў гэтую перадачу Роман Стесик. І аут для абрамы суперніка. Ну, зноў жа, можа быць, уключыцца трошечку, запрэсінгаваць суперніка на сваёй траціне. Такі аут — это ніколі непрыемная гісторыя, як мне здаецца. Я не разумею, ну, зноў жа, можа быць, конечно, да, памятаюць пра то, што это двухматчевае супрацьстаянне і не несуцца наперад нашы футбалісты, але, ну, прынамсі, хацелася. Не, ну, ведаеш, двухматчевае, але што мы так жа лёгка адгуляем гэтыя 3 мячы ў Салігорску? Ну, можа, нешта прыдумаюць, да, ну, але зноў жа, калі б не было другого матчу, то, да, відавочна. Мне здаецца, што тут справа зусім не ў тым, што ёсць першы матч, а ёсць другі. Проста сёння так ідзе. Гэты матч, там Гоцман ляцеў на мяч і ў падкаце знёс гульца Салігорска за межамі поля ўжо. У нас Варанковіч з'явіцца на полі, я так разумею, бо падазваў яго Владимир Бушма, і нехта з ім яшчэ бег, я ўжо, праўда, не пазнаў,
хто гэта быў. Можа, Ясевіч. Цалкам можа быць такое. Між тым, да, Ясевічу было б цікава ў гульні пабачыць. Праўда, ўжо мала гуляць. Нам у гэтым матчы засталося хвілін 12 асноўнага часу. Достанка. Не бачу, я нават не прыгадаю, Дзіма, ці былі нейкія кароткія розыгрышы пры ўводзе мяча там з сваёй траціны. Ці ўсё было вось так? Ну вось, бачиш, зараз праз ближайших він виводить м'яч. Під мої слова, да. Отказ на твоє питання. Морозик, передача, ну что, серый сброс. И можно бить, Тамкович. І знову серый з м'ячом, і там вельми щільно все, і треба ніяк бить. Там я не зрозумів, яким напрямку хотів бісіклету зробити Ростислав Серий, бицем би у напрямку власних брамів, але ось зараз уже і контратака від футболістів Солігорська. Тамкович, відчувається, що він свіжий за своїх одноклубників. Некая ліга джентльменаў у нас была, вось у папярэдняй атацы нашай каманды. Аднаму аддавалі гэты мяч, саступаючись так по-джентльменску. Трошку больше эгоизму. Ну что, Коски, можно бить Коски! Мимо брамов. Ай-яй-яй. Знову момент так Крумкачов. Яшчэ дзве замены ў складзе Крумкачоў, Владислав Далідович і Януш Ладуцька з'явяцца. І шчыра кажучы, я не ведаю, Януш Ладуцька, здаецца, з'явіцца не як цэнтральны абаронца, хаця ўсё можа быць. А Януш Ладуцька ён можа гуляць на розных пазіцыях, гэта мы ведаем. Вось ты вёў дакладную статыстыку, колькі там Януша засталося, каб увайсці ў спіс 10 найлепшых бамбардзіраў другой лігі в гісторыі. Так і ёсць, да, ну я думаю, можа быць, у опорную зону з'явіцца Януш, на такой пазіцыі уласціва яго было бачыць часам цягам апошніх сезонаў. Ну, тым не менш паназіраем. Ён і Далідович. Побачым мы ўжо ў бліжэйшай паузе гэтую замену і двайную. І разбярэмся. Ну, трошку больш за 10 хвілін, я думаю, будзе у футбалістаў, каб праявіць сябе. Баранов не помыляется, с Козеком отгулялись в этой ситуации, и все, стали футболисты, ну, динамики гэтай атацы, ну, не хапае, відавочна. Як і шмат таким іншым. На сёння, я думаю, ты погодзішся са мной, што сёння сапраўды вельмі статычнымі бывалі нашы атакі. Так, сапраўды, мяч рухаўся даволі павольна, і Солігорск паспяваў вяртацца, паспяваў перабудоўвацца, скажем так, у абароне. Тыя фармацыі, якія сёння прапанаваў Васілеўскі, у абароне яны працуюць пака што на 100%, як бачыш. Ну што, я пачуў заўзятараў салігорскай каманды, яны таксама... Сапраўды, і вось зараз трэба бяжаць наперад, Морозик. І працягваць трэба. Тамкович, ён ідзе ў цэнтр, дзе наоборот напружана. Стрэл і Достанка забірае мяч. Дима, шкадую, что у нас такая трансляция не 18+, бо часам мне уже хотелось і вельмі хочется зараз выкарыстоўваць цікавую мову, універсальную, я б казаў, якую зразумеюць на всім постсавецкім і ўвогуле славянскай прасторы, так? Да, бо скажу шчыра, сёння цяжка быць каментатарам, сёння хочется быць заўзятарам, каб не стрымліваць сябе ні ў эмоцыях, ні ў выказваннях, бо да, часам вельмі цяжкі матч, але ведаеш, мне здаецца, што таксама для нас як каментатараў гэта цікавы досвед, бо ну надта часта мы каментавалі ў гэтым сезоне і на працягу апошніх сезонаў матчаў, якіх ну все было даволі лёгка для Крумкачоў, і гэта 5, 7, 8-0. Ну што, а вось і з'явіліся Владислав Далідович і Януш Ладуцька. Замест каго? Замест, здаецца... Ростислава Серага і Владислава Морозика. Так. Разабраліся мы з гэтым. Да, і ведаеш, по такой гульні не адмовіўся я б ад келішка Глінтвейна. У нас сёння на гульні фудкорт ад Пільна-Вільна, таму да сяброў бы з Пільна-Вільна задавальненнем бы завітаў, і можа пад гэты напой футбол глядзеўся б для нас з табой трошку больш цікава і аптымістычна. Я з тобой згодны. Так, канешне, тут трэба не толькі Глінтвейн піць, трэба і іншыя напоі.
бо сапраўды нервова. Усё ж таки нервовых клетак мы сегодня с тобой страцілі даволі шмат, пакуль гэта все паглядзелі. І, мабыць, яшчэ што цікавае будзе напрыканцы гэтай сустрэчы. Ладучка, бачым, выйшаў пару да Гардзечка. Я так разумею, Крыўцова подцягнули наперад, так і ёсць. Бачыш, він ўжо баражыруе на вастрыні атакі нашай Крыўцоў. Ну, быццам бы цалкам лагічная дзеяння ад трэнерскага штабу. Ось зноў памылка, і зноў бягаюць у контратаку салігорскія футбалісты. Ганіш, перадача ў цэнтр, яна праходзіць, там Пятровіч, перадача выдатная, і выцягвае гэты мяч Зыгмантович і ратуе нашу каманду. Увогуле, суддзя таксама, бо становішча па-за гульнёй. Але перадача ад Петровича зараз была просто бліскучая. Три замены у складзе футбольного клуба Солигорск. Михаил Короткевич, Егор Куценко и Артур Быстров з'явятся на поле. Кирилл Цеван сыходзіць з поля, таксама сыходзіць, здаецца. Хто яшчэ? Да, завис у нас резервовый трошки с табло, и мы так само не можем с тобой вычленить, кто... Виталий Ганиш так само покидає поле. А ось хто був третій? Итак, Кирилл Цеван, Виталий Ганиш, а хто третій? Хто яшчэ сышоў з поля? Давай будем щирыми, может быть, мы переживем, да, не вычленивши этого футболиста. Я думаю, нас пробачат заўзятары. Ну, тым больш, что тут у нас больше все ж таки заўзятараў Крумкачоў. Ты уже агучил, кто з'явился на поле? Так, агучил. Это, я повторюся, Михаил Короткевич, Егор Куценко и Артур Быстров. Да, все так и есть. Тройная замена и от Алексея Василевского. Так само дал он футболистам своим отчуть. Да, и ведаешь, дива-дивно у нас под конец матча и надворье так трошку, так бы мовити, розпогодилося. Стало лепше, стало не темно зовсім на самой справі. Ось давайте по першому тайму 90 хвилин. І з 0-0 пожадально. Да, конечно, цікаво, у нас сьогодні статистика є, але ось, відомо, показчиків XG нам бракує, але сьогодні на XG хоч один. Зараз знову видатно розбираються у ситуації солігорчані, протягується атака, там Кович сустракає Курбачова, і знову момент, і у кроку від четвертого м'яча зараз був Солігорськ. Да, питання сапраўды у тим, хто ближэй до гола былі Крумкачі тягом другого тайму, ці ось Солігорськ зараз. Ось і знову сталі футболісти, ну я не розумію, ось, ну динаміки докладно нашим атакам сьогодні бракує. І в цьому плані може бути Коски і цікаво виглядає, бо спробує трошки за коштом свого дриблінга. Обвастраць неяк, так, і ісці наперад за кошт просто хуткасці нават, но але ты бачыш, што мяч рухаецца ўсё ж таки даволі павольна і на самой справе прадказальна. Вось так, з гэтым я з тобой пагаджуся. У перапынку мы з тобой абмяркоўвалі, што на другі тайм вельмі хацелася б Артёма Акуратніка пабачыць, але на вялікі жаль. На вялікі жаль, мы яго можам пабачыць уже ў складзе зусім іншых каманд. Бо, здаецца, не, за яго, канешне, радасна, але за Крумкачы ў той сітуацыі, якой яны апынуліся, хутчэй горка. Так і ёсць. Бо вось такого нестандартнага футболіста, які мог придумаць нешта нетрывіальнае, яго відавочна зараз бракуе. Я в этом плане, может быть, и Ясевича трошку чакаў бы на поле, але не побачым мы сёння Александра Ясевича, я так разумею. Бо ўжо все свои 3 слоты замен. Не, 2 слоты мы выкарысталі, один был у перапынку, значит, ёсць яшчэ. Ну, яшчэ і Коскіна Міката, Януш Ладудзька, Владислав Далідович, Мирослав Тамкович, ну, здаецца, колькі яшчэ павінна было застацца? 7 заменаў? Не, здаецца, мне ўжо тут уже 5 павінна. Я скажу шчыра, рэгламент у вочы не бачу, такі у вас сёння каментатар сябры, але, напэўна, можа і 5 замен, таму ўжо все 5 выкарыстаны. Давуд! Януш, да яго перакачавала капітанская павязка, Зыгмантович. Трэба ісці наперад, гэта я ведаю дакладна. Вось яна перадача скрозь лініі. Крыўцоў. В один голос с тобой зараз сказали. Да, футболист таки, ведаешь, матч пачынаў на полярным кавалачку поля, да.
супрацьлеглым. Ну, зараз канчае яго ў групе атацы. І зарабіў углавы. Таксама шанец. Трэба забіваць. Ну пусть гэта будуць апошнія хвіліны, але чаму б не забіць тут? Все роўна гэта аблегчыць задачу Салігорскую. Ну да, плюс один высокі футболіст у нас штрафной. Гэта я пра Януша Ладучка, які з'явіўся. Можа быць, менавіта Януш зараз сваю... Ой, вось момант, і як ратуе зараз сваю каманду да станка. Сергей Васильевич Казека амаль адзначыўся мячом. Амаль расплаціўся за тую памылку, якая была ў першым тайме, і застаўся адзін, абсалютна адзін. Зноў перадача, і зараз дакладнасці бракуе. Трэба зараз лавіць таго ж самого Курбачова. Як не назове, але спяшацца. Трэба лавіць момант. У нас уже мы з тобой неўзабаве рэзервова побачым з табло. Я думаю, ну, хвіліны 2-3 накіне. Здаецца, што няшмат будзе, тым больш, што ў гэтым матчы быццам бы результат больш-менш ясны, паузы былі, ну, скажам так, больш резонная колькасць, тым ліку і па часе. Ну і што, апошнія замены ў складзе Салігорска, Андрей Маркевич і Алексей Купцоў з'явяцца на поле. Канешне, гэта ўжо, ведаеш, такія замены, каб яшчэ і час пацягнуць, ужо збіць тэмп, ужо застаўбіць за сабой гэтыя камфортныя для Салігорска 3-0. Ну і зараз таму выкарыстоўваюць футбольныя хітрасці футбалісты Салігорска, бо сыходзяць не праз бліжэйшы кавалак поля, а праз ганаровыя брамы, скажам так. Ну і, Дзіма, давай будзем шчырымі, гэтымі заменамі Салігорск адказаў на наша з тобой пытанне. 7 замен ужо Салігорск правёў гэты матч, вось і адказ. Ну, калі толькі гэта не парушэнне раптам рэгламенту. Я той рэгламент у вочы не бачу, нам 3 хвіліны, да, назіраецца яшчэ гэты матч. Не ведаю, добра гэта ці кепска, але мы з тобой застаемся вернымі. Ну, ведаеш, як да канцу матча, так і сонца выйшла нейкае, і ўжо быццам бы прыемна стала так, але глядзіш потым на лік і не. Гордеевич в этой ситуации вот зарабляет для нашей команды на своей полове. Ну, может быть, одна з апошніх магчымасцяў выйсці ў атаку сёння. Да, і зноў жа кажу, цікава, вось па XG мы сёння хоць на гол нагулялі па выніку, дзякуючы гэтаму стрэлу. Ведаеш, ну, дзякуючы стрэлу Казекі дакладна. Там сапраўды цуд стварыў на сцежцы Ігнат Дастанка. Ну да, Дастанка сёння, будзем шчырымі, не шмат працы было, але што было, з тым ён добра справіўся, пра гэта варта адзначыць. І да Зігмантовіча сёння такія пытанні выказаць. Прэтэнзіяў да Зігмантовіча, здаецца, і няма. У тых момантах, дзе ён прапускаў, там сапраўды былі вельмі цяжкія брамніцкія, скажам так, сітуацыі. Памылкі з боку палявых гульцоў, канешне. Шмат памылак пры выхадзе з абароны. І працягваецца атака, тут у спіну так атрымалася, аддаў перадачу Рыбгаджыю Баранову. І Казека зараз выдатна гуляе, у падкаце сцеліцца і мяняе траекторыю палёта мяча, і такім чынам крумкачы мяч пад кантроль забіраюць, але ці ўтрымаюць? Казека супраць Караткевича, здаецца, змагаўся. Смотри, какая зона! Для чего вы туда отправили троих? Ну, правильно бежал, показывает, блядь, Кривцов. І зараз Круцоў таксама прэтэнзіі прад'яўляе, што не да яго гэты мяч павінен быў ісці, што ён хутчэй выводзіў за сабой футбаліста на адварот і не столькі адкрываўся пад мяч, колькі такую адцягваючую функцыю выконваў, а зараз працягваецца атака, але ўсё роўна не хапае скорасці, не хапае вось гэтай хуткасці, якая патрэбна быць. Вось зараз згубілі. Ужо атака пазіцыйная. Гоцман. Дыягноз на сёння відавочны. Ніякай дынамікі ў нашых пазіцыйных атаках, ну не кажучы пра контратакі, да. Ну вось зараз пачыналася як контратака менавіта, але яна хутка стала пазіцыйнай атакай. І тут ужо ўсё. Вось зараз Рыбгаджыеў аддасць перадачу рызыкоўную, але ўсё ж такі паменшай, ўсё ж такі наперад. А Баранаў аддае на фланг, і тут, ну якія ж ёсць варыянты, толькі аддаць назад. Вось всё даволі ўсё ж такі прадказальна, і все гэта бачна нам таксама.
І вось конец матчу. 3-0 сябры пасля 90 хвілін. Салігорск сёння перагуляў. Да, нагадаю, Дзіма. Перагуляў сёння наших хлопцаў. Трэба гэта адзначыць, але настрайваемся мы на адказную сустрэчу, якая пройдзе ў Салігорску праз тыдзень. Сябры, запрашаем вас завітаць у Салігорск. Я лічу, што будзе нейкая інфармацыя так па трансферу, Лёша. Будзем на гэта мы спадзявацца. Таму, сябры, язджайце таксама ў Салігорск, падтрымлівайце каманду. Ваша падтрымка вельмі важная. Падтрымлівайце нас таксама на Donation Alerts, каб нашыя трансляцыі становілись якасней. Ну, а сённяшні матч гэта, канешне, наш галоўны боль. Што тут яшчэ скажаш? Ну што, Лёша? Будзем развітвацца, напэўна, Дзіма, да, бо выснова і так падведзена. Дыягназ мы з табой на сёння паставілі. Салігорск вельмі добра перакрываў все зоны, якія патэнцыйна маглі б урывацца нашы супернікі. І вось атакі яны рэгулярна просто запавольваліся. Таму давай просто канстатуем 3-0. Сябры, гэты матч для вас каментавалі я, Алексей Барысевич, Дзіма Падгорны. Праз тыдзень сапраўды пабачымся ў Салігорску. Можа, яшчэ і пазмагаемся. Да пабачэння, сябры. Да пабачэння, сябры.